Прывітанне ўсім сябры, рады вітаць вас на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Рады вітаць вас, адкуль бы вы думалі, з калыскі беларускай дзяржаўнасці, слаўнага дзяржаўнага горада Полацка. Дзе сёння нас з вами чакае вельмі непросты, вельмі складаны, вельмі вырашальны, можна і так сказаць, матч для нашай каманды. Крумкачы ў Полацку сустракаюцца з мясцовай, амаль аднайменнай камандай Полацк 2019. Гэты матч для вас пракаментую я, Алексей Борисевич. Глядзім яго, нагадаю, на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. І нагадаю, што пад спасылкай, пад трансляцыяй вас чакае спасылка на Donation Alerts, дзе вы можаце, як заўжды, па традыцыі зрабіць ахвяраванне, каб полепшыць нашыя трансляцыі. Мы намагаемся гэта рабіць. Кожны матч нешта новае для вас там прыкруціць для трансляцыі. Гэтым разам плашчыка з донатамі таксама вас чакае на экранах вашых гаджетаў. Ну што, сябры, бачыце, ідуць апошнія падрыхтаванні. Наша каманда ще стаіць у коле, нейкія апошнія, ведаеце, настройкі, якіх там камандныя настаўленні дае капітан. Полацк жа ўжо гатовы распачаць гэты матч, таму давайце мы з вами не будзем губляць часу, разбярэмся, у якіх жа складах каманды гэты матч распачнуць. Гаспадары сённяшняй сустрэчы, футбольны клуб Полацк 2019 выступіць у наступным складзе. Браму абараняе нумар 32 Арсень Забродскі, другі Андрей Каламацкі, трэці Артемій Літвінаў, чвёрты добра знаёмы нам Нгіт Сопчы Яунанг Арэл Леонель, ён жа Арёл, пяты Юрий Астравух, шосты Михаил Лухвич, девятый Матвей Ермакович, десятый Эльвин Алиев, капитан команды. Настя, привертаюся я до вас. 10-й номер Эльвин Алиев, капитан команды, 16-й Павел Логач, 17-й Вадим Мельник, 19-й Станислав Ольховский. Головный тренер Полацка Сергей Смоляков. Ну что, Полацк, нагадал я вам, выступаю сегодня в бело-блакитном комплекте формы. Крумкачы сегодня у черной форме. Такі, насамрэч, не гасцявы, а самы што ёсць хатні комплект формы, домашні абрала наша команда, бо калі б две команды гулялі ў белым, было б дзіўнае відовішча ў нас сёння з вами. І Крумкачы сёння выступаюць у наступным складзе. Браму абараняе нумар 12, да, вярнуўся ў заяўку Віталь Загмантович, але тым не менш браму абараняе нумар 12 Кирилл Щербин, 5-й капітан каманды Януш Ладудька, 7-й Ілля Зайцу, 8-й Арсень Стариков, 10-й Владислав Морозик, 13-й Евген Гардейчик, 18-й Алексей Баранов, 20-й Давуд Тарибгаджиев, 77-й Глеб Крыльцов, 83-й Глеб Скрипник і 96-й Микита Кухцік. Галоўны тренер каманды Владимир Бушма. Хаця, скажу шчыра, дыктар па стадыёне трошку мусіць слаба знаёмы з беларускім футболам, бо сказаў, што галоўны тренер Владимир Бушма, ну, я думаю, толькі не абазнаны ў беларускім футболе чалавек, можа менавіта так назваць прозвішча чалавека, які правёў найбольшую колькасць сухіх матчаў у вышэйшай лізе чэмпіяната Беларусі. Тым не менш, мы не крыўдуем, мы у любым выпадку рады сёння паказваць для вас гэты матч з Полацка. Як бы это часам складана не было, тым не менш. Ну што, будзем назіраць, якая каманда забярэ мяч пад свой кантроль у першыя хвіліны. Нам бы хацелася, каб гэта была каманда ў чорных футболках. Тым не менш, досыць роўнага футбола сёння варта чакаць, як мне здаецца, бо вартыя адна адной каманды сёння сустракаюцца. І будзем з вами спадзявацца, што сёння ні бригада арбітраў, ні надвор'я, ніхто нам не будзе замінаць, назіраць за гэтым матчам, а пакуль стандартнае становішча на карысць футбольнага клуба Полацк, і пасля яго разбярэмся з тым, якая ж судзейская брыгада гэты матч абслуговвае. Гэта таксама, як мне здаецца, асобная тэма, якую варта згадаць. Адбіваецца наша каманда, але падбор застаецца за супернікам, і другім тэмпам развіваецца атака. Мяч у штрафной, і становішча па-за гульнёй запальвае бакавы і фіксуе яго, адпаведна, галоўны. Дык вось, давайте пагутарым адразу ж па арбітру. Дмітрий Жахоўскі з Новополацку, звяртаю на гэта вашу увагу. Матч гэты абслуговвае, ягоны памочнік Вячеслав Бучкін. Ведаеце, з якого гораду? З Полацку. А мы з вами ў якім горадзе? У Полацку. Дзівіцеся? Беларускі футбол жорсткі і суворы часам. Яму дапамагае таксама, акрамя Вячеслава Бучкіна, Дмітрий Галавач, таксама з Віцебску. Брыгада, ну, выклікае пытанне. Рэзервовага арбітра сёння, о дзіва, але зноў няма. І інспектор Віктор
Зажэўскі, таксама з Новаполацку. Карацей, сябры, калі ў нас будуць сёння сумнеўныя рашэнні з боку судзейскай брыгады, вы ведаеце, дзе шукаць прычыны. Але я не буду падагряваць градус, гэты досыць не гарачы, тым не менш халодны восеньскі дзень, але дзіўнае рашэнне, тым не менш гэта нікога не здзіўляе ў кіраўніцтве федэрацыі, якая прызначае вось такую судзейскую брыгаду на гэты матч, а тым часам Баранаў перадачу ад Зайцева атрымлівае, перадае мяч на Старіка, вось на гэтым такім вельмі заціснутым кавалку поля. Удала разбіраюцца нашы футбалісты, паказваюць на гэтым адрэзку матча вертыкальны футбол, але вертыкальнасць футбола выяўляецца не ў тым напрамку, якім нам з вамі хацелася, не ў бок брамы суперніка, а ад брамы гэтага самага сённяшняга нашага саперніка. Развіваецца пакуль гэтая атака, тым не менш. Ну што, сябры, адзначым, напэўна, вяртанне ў склад, у тым ліку Януша Ладуцька, які матчы прапускаў, але пасля дыскваліфікацыі вяртаецца, і сёння ён з капітанскай павязкай. Марозік прэсінгуе Міхаіла Лухвіча і забірае пад кантроль свой наша каманда. Сеня Старікаў мяч гэты губляе. Ну, зноў жа, як заўжды, робім зніжку на тое, што глядзім беларускі футбол, другую лігу. А можна там акуратненько па-за камеры? Не Пихали, а только Владимир. Ну, смотрите, какая она убежала. Ну, треба просить дорогу. Ну што, сябры, вяртаемся на матч, трошку не даюць нам спакойна глядзець за гэтым матчам. І мяч па свой кантроль Арсень Забродскі, 32 нумар, забірае. Малады брамнік, літаральна 22-гадовы, які нам з вамі вядомы ў тым ліку, як і большая частка складу Полацка па выступленнях за, і все забаваю, як эта команда называется, что там D-Media, да, нешта медыафутбольная команда. Вось шмат хто з футбалістаў сённяшняга суперніка менавіта гэты клуб на пастаяннай ці не зусім пастаяннай аснове прадстаўляе, моцна ўзмацніўся Полацк перад стартам фінальнай часткі, варта казаць пра гэта. Ну і зноў жа, сябры, нагадаю, па традыцыі зноў жа глядзім матч на ютуб-канале Крумкачоў, таму чат па трансляцыі чакае вашых каментароў, вашых уражанняў ад гэтага матча. Дзеліцеся вы тым, што думаеце наконт судзейскай брыгады, якая сённяшні матч абслугоўвае, наконт таго складу, у якім каманда выйшла на сённяшні матч. Што думаеце пра то, які футбол каманда паказвае ў першыя хвіліны матча, калі ёсць што аналізаваць, тактычная схема, ці нейкія цікавосткі, якія вы паспелі заўважыць, то, калі ласка, буду рады з вамі іх ужо абмеркаваць. Нагадаю, у нас сёння сустракаюцца першая і чацвёртая каманды ў групе Г. І на вялікі жаль, калі я кажу чацвёртая каманда, то гэта я кажу не пра Крумкачы. Наша каманда, на вялікі жаль, пакуль менавіта чацвёрты радок займае, і вельмі цікавы, вельмі непросты календар застаўся ў нас напрыканцы групавога этапу, дзе няма ўжо магчымасці губляць балы, бо кожны бал, ну сапраўды, ведаеце, па кошце золата. Таму сёння нават не на нічыю, я так мяркую, павінна гуляць каманда ў любым выпадку на перамогу. У прынцыпе, Крумкачы ў матчы з амаль любым супернікам мусяць гуляць на перамогу, да, мы не кажам там пра кубкавыя матчы, можа быць, з камандамі вышэйшай лігі, як гэта было з Нафтанам, тым не менш нават з такімі супернікамі каманда паказвае свой футбол і змушае суперніка выкладацца на ўсе 120%. Спадзяюся, што на 120% сёння выкладзецца не толькі каманда суперніка, а перадусім наша каманда, і гэта будзе дастаткова, каб лік на табло апынуўся як мінімум на адзін больш на карысць гасцявой сёння, але нашай каманды, якая, кажуць, у гасцях выступае як дома. Да, чуеце вы гэту гучную падтрымку, упэўненую гэтым і я. Не магу сказаць, што вялікая колькасць заўзятараў даехала, але яны ёсць. Яны ёсць, барабан чутно. Таму, спадзяюся, і вы пад гэты інтэршум сёння назіраеце разам са мной за сённяшнім матчам. Ну што, атака нашай каманды правым флангам. Глеб Скрипнік гэты мяч цягне. Здаецца, была пазіцыя у Глеба для таго, каб самому нанесці стрэл па браме, тым не менш абірае ён перадачу. Ну, за гэта часта атрымліваюць крытыку нашыя футбалісты, што даводзяць ужо свае атакі да максімальна нечага вверх. Нага, і што? Ёсць парушэнне правіла на Глебе Скрипніку, без папярэджання ў гэтай сітуацыі абыходзіцца, і перспектыўны стандарт. Цікава ж, хто яго будзе выконваць, улічваючы тое, што на гэтым тыдні стала вядома пра тое, што Александр Варанович пакінуў склад нашай каманды. Нагадаю, пайшоў на падвышэнне, дык на такое падвышэнне, ведаеце, цераз прыступку скокнуў, аж на вышэйшую лігу залетеў Саша у маладзечна, якое на вялікі жаль учора саступіла на Полацкому Нафтану з лікам 5-0. Давайце, зноў жа, заклікаю вас у чаце па трансляцыі
виказати подяку Сашу за той футбол, який він демонстрував у складі нашої команди, бо 1+11 за 20 матчів. Це крута статистика для вельми молодого футболіста. А поки Сеня Стариков шукає голову чи неку іншу частку тіла. І що, на 18-й хвилині, на якій 18-й? На шмат ранней. На 9-й хвилині матчу 18-й номер нашої команди. Алексей Баранов открывае лік у гэтым матчы. Ну што, сябры, гэта робіцца цікавейшым яшчэ, чым і было дагэтуль. Галоўнае не паблытаць мне зараз, якую плашачку трэба памяняць на трансляцыі. Галоўнае не дадаць адзінку Полацку, а ўсё ж такі крумкачам дадаць адзінку. Здаецца, атрымалася гэта ў мяне. Глядзіце і вы на гэтую прыгажосць у нашай трансляцыі. Класна скарысталіся гэтым стандартам нашыя футбалісты, варта сказаць і пра гэта. Стариков записывая на свой рахунок асіст і показывае, што нават у адсутнасць Александра Варановича ёсць каму выконваць стандартныя становішчы у складзе нашай каманды. Класна, здалося, можа быць, нізкая падалася, можа быць, вам і мне гэтая падача, тым не менш, да, прыляцеўшы абарону суперніка і прыляцеўшы абарону суперніка, нават за кошт не такой высокай падачы, тым не менш знайшла на адресата ў выглядзе Лёшы, які замкнуў гэты стандарт і зрабіў лік ужо на самом пачатку сустрэчы. Вось калі была установка на хуткі гол, то можна сказаць, што гэта установка на пакуль, ну, на 100%, скажем так, выкананая, на 120 будзе, калі падвоем мы лік неўзабаве у бліжэйшыя хвіліны. Хацелася б не гэта, бо, здаецца, у папярэднім матчы з Торпеда, які мы з вамі назіралі таксама на YouTube-канале нашай каманды, вось менавіта не хапіла другога голу, які, можа быць, ну, не закрыў, але падзакрыў бы матч. А вось былі магчымасці пасля гола, зноў жа, Арсеня Старикова на тое, каб падвоіць перавагу ў мінулым матчы. Тым не менш, не скарысталася гэтымі магчымасцямі каманда і атрымала гол у адказ. А пакуль бачым стрэл у выкананні полацкай каманды, відавочна, такія стрэлы будуць. І Матвей Ермакович на правах найлепшага бамбардзіра свае каманды ў рэгулярным чэмпіянаце Віцебскай обласці якраз такі уяўляе адну з самых вялікіх пагроз для нашай каманды сёння. Нагадаю, браму нашу сёння Кирилл Щербин бароніць. Віталій Зігмантович вярнуўся ў заявку. Тым не менш, менавіта Щербіну даверыў сёння Владимир Бушман. Ну, напэўна, Бушму, як былому брамніку, хаця, можа быць, былых брамнікаў і не бывае, можа, яму лепш бачна, ўсё ж такі выдатна паказвае сябе Кирилл у апошніх матчах, нават тыя прапушчаныя галы, якія былі. Ну, будзем шчырымі, гэта не віна Кирилла, я думаю, вы згодныя са мной. Можна адзначыць наадварот тое, наколькі ўпэўнена ён часам гуляў на стужцы брамы, як пра тое кажуць. Вось менавіта за кошт сваіх рэфлексаў класныя сейвы паказваў Кирилл. Да, можа быць, гульня там на выхадзе не ягоны самы моцны бок. Вось, і хуткі ўвод мяча таксама можа быць па ім пытанне, але вось менавіта па выкананні сваіх непасрэдных брамніцкіх абавязкаў, ну, я думаю, згодныя вы са мной. Тым не менш, калі што, каментары, чат трансляцыі вас чакаюць. Кирилл з імі спраўляўся выдатна. Хаця, зноў жа, не мне судзіць, цікава было б меркаванне самого Владимира Бушмы пачуць на гэты конт. А пакуль Стариков справа знаходзіць Зайцева, будзе падача. І знаходзіў зараз Давуда Арибгаджиева гэтай сваёй падачы ля Зайцаў. Тым не менш, не атрымалася паўнавартасна працягнуць гэту атаку нашай камандзе. І між тым, вось, зноў жа, перажываў я трошку, улічваючы адсутнасць Варановича. Памятаў я, што Саша так больш актыўна хадзіў у атаку ў складзе нашай каманды, а Давуд у меншай ступені актыўнасць праяўляў, скажам так. І вось хацелася, каб сёння, можа быць, і ад Давуда, улічваючы ўжо адсутнасць Варановича, было таксама больш небяспекі на сваім левым флангу. Бо калі так зладзяць яны пекла на пару з Іллём Зайцевым для фланга абароны суперніка, то можа быць лік і 1-0. Гэта не канчатковы лік сённяшняга матча, я думаю, ёсць. Будуць яшчэ магчымасці на то, каб ты лік падвоіць, а можа і патроіць. Што, кутнік, не? Ад Полацка выходзіць гэты мяч за бакавую, і будзе Кирилл Щербин яго уводзіць, давярае гэта права каму, здаецца, Мікіту Кухціку. Ну што, пакуль, ведаеце, мінула колькі там 13 хвілін, чи што, але не было у мяне пытанняў вось па судзействе, тое, на што я звяртаў вашу увагу на пачатку сустрэчы, таму можам толькі з вамі парадавацца.
Я поняла. Ну што, у нас між тым ёсць першыя данаты, чаму я безмерна рады. Ананім нам ахвяраваў пэўную суму грошай, якую ўжо агучваць не буду, тым не менш піша ананім «давай яшчэ», і я думаю, мы з вами можам на все 120% пагадзіцца, што «давай яшчэ» гэта тое, чаго максімальна бракуе зараз у гэтай хвіліны, бо замацаваць лік, трошачку супакоіць гэты матч. Я думаю, гэта хацела б кожная баявая адзінка нашай каманды, і гэта намагаюцца зрабіць нашы футбалісты, бо Зайцаў у штрафной, можа пойдзе ў дрыблінг, Ілля, бо тэхнічныя здольнасці гэтага футбаліста мы ведаем. Тым не менш назад мяч аддае на Гардзейчыка, вяртае той на Зайцева, у падкаце сцеліўся, здаецца, Юрій Астравук гэта быў, тым не менш даходзіць мяч да адресата. І праз скрипніка развівае гэту атаку наша каманда, тым не менш ужо навес ад таго апынуўся безадресным. Так, сапраўды, пяцёрачка у Полацках, гэта Юрій Астравук, сябры. Я думаю, вы, калі аналізавалі склад суперніка, пераканаліся ў тым, што вельмі сур'ёзны калектыў нам сёння супрацьстаіць, бо Юрій Астравук, на хвіліначку, гэта ўдзельнік чэмпіяната Еўропы 2019 года у Даніі, таго чэмпіяната Еўропы, на якім зборная взяла бронзавыя медалі, і хоць Юрій Астравук там не правёў аніводнай хвіліны, тым не менш слабыя футбалісты на чэмпіянат Еўропы, як мне здаецца, не ездзяць. Таму сёння вось такога кшталту супернік нам супрацьстаіць. Але варта адзначыць, што не толькі Астравухам абмяжоўваюцца пул футбалістаў, прозвішчы якіх нам пра нешта кажуць, якраз такі на 9-м нумары зараз правілы парушаюць. Гэта Мацвей Ермакович, зноў жа футбаліст, на якого я звяртаў вашу увагу. Гэта чалавек, які з'яўляецца найлепшым бамбардзірам сваёй каманды ў рэгулярным чэмпіянаце. Калі Хадневіч у нас настраляў за ўвесь чэмпіянат 17 мячоў, то у Ермаковича 13, ну і варта адзначыць не проста 13, а 13 плюс 7 за чэмпіянат. Такую статыстыку выдаў футбаліст з не чужым для нас прозвішчам, да, Ермакович, але, ну, здаецца, ніякага сваяцтва з Кірілам Ермаковичам, які выступаў у складзе нашай каманды, Мацвей не мае. Тым не менш, калі раптам нешта ведаеце, падкажыце і мне, буду вам удзячны. А пакуль стандартнае становішча ля нашай брамы, варта адабараняцца. Шчербін першы на мячы і так кулакамі выносіць мяч наперад, але дабіванне такое, ведаеце, каб не нарвацца на контратаку, можна так, я магу так характарызаваць, як гэта дзеянне, якое мы з вами бачылі. Таму лік праўнейшаму 1-0 на 16-й хвіліне матча. І будзем назіраць за тым, які ж футбол нас чакае ў бліжэйшых хвіліны, бо ўжо, ведаеце, на 9-й хвіліне лік быў адкрыты, ўжо як бы хвілін 10 неўзабаве пройдзе з таго моманту, і футбол такі, ну, досыць роўны, нават з пэўным, можа быць, большым валоданнем з нашага боку. Тым не менш, такіх больш небяспечных сітуацый ля брамы, што адной, што другой каманды, я не прыгадаю за апошнія 10 хвілін. Тым не менш, дакладна гэтыя моманты будуць, бо, ну, наўрад ці каманды прымуць лік 1-0 і проста так дайграюць, дагуляюць гэты матч. Бо і Полацк зацікаўлены, каб сёння ўзяць 3 балы і, можа быць, ужо датэрмінова выйсці з нашай групы, забяспечыць сабе пуцёўку ў плэй-офф. А крумкачам сапраўды, як кажуць, кроў з носу, патрэбная перамога сёння, бо, нагадаю, першыя 2 матчы скончыліся не так, як мы з вами чакалі, так? Я думаю, згодныя вы са мной, мы чакалі, ну, можа быць, балы 4 мінімум, а так-то, напэўна, і ўсе 6, але толькі 2 балы пасля 2 тураў мае наша каманда. Нагадаю, першы матч у Друці на адкрыцці рэканструяванага стадыёна ў гэтым цудоўным гарадку Магілёўскай вобласці. Толькі 1 бал здолела набраць наша каманда. Вы памятаеце, як выратаваліся мы ў Белынічах, бо да апошніх хвілін матча пахла тым, што з 0 балаў у табліцу распачнуць крумкачы свой фінальны этап. Тым не менш, гол Александра Ясевіча, які сёння таксама прысутнічае ў заяўцы, ён забяспечыў нашай камандзе такі важны 1 бал. І ўжо з трошку адрозным настроем каманда скіравалася ў Мінск, дзе праз тыдзень ужо супернікам каманды стала Торпеда Белас-2, і тут ужо каманда зрабіла пэўныя высновы і здолела першы адкрыць лік. Пра гэта пазней, бо Баранаў на Старікава ў сені ёсць прастор. Здавалася, можна было б стрэліць самому, але перадача на Зайцева, і той, на вялікі жаль, не прабівае брамніка суперніка, бо Юрій Астравук блакуе ў падкаце ягоны ўдар, і пабачым мы кутнік у выкананні нашай каманды.
што, сябры, скарыстаючы сітуацыю, зазірну таксама ў чат трансляцыі, пагляджу, што там адбываецца. Можа быць, нейкія ёсць каментары ад вас. НФК ляцець высока, глядзець далёка, а почему Кривцов цэнтральным нападаючым играем? Ну, паназіраем мы і за гэтым. Ёсць шанец на тое, каб падвоіць лік. І робіць гэта Мікіта Кухцік. Вось такі пачатак сустрэчы ад нашай каманды. Ці чакалі вы такога? Прызнаюся шчыра, што не. Бегу мяняць плашку і адзначаць тое, што на 19-й хвіліне матча Мікіта Кухцік робіць лік 2-0. Ну што, сябры, зараз пушчу вам плашку, адзначым, хто... Да, чуеце вы з боку заўзятараў гэта, я думаю. Але і тым не менш, моя плашка ў трансляцыі падказвае вам, хто ж стаў аўтарам другога гола. Вось такі ашаламляльны пачатак сустрэчы. Я думаю, згодныя вы з гэтым. Тым не менш, можам толькі парадавацца таму, як гэтая сустрэча пачынаецца. Мусіць, вось з чым, а з настроем пытанняў няма ў нашых футбалістаў сёння, бо футбол, які каманда дэманструе першыя 20 хвілін, ён пераўзыходзіць все мае чаканні. Да, падказваюць мне, што былі данаты на трансляцыю. Да, звяртаў на гэта ўвагу. Дзякую вам, шчыры сябры, заклікаю ўсіх. Давайте, можа, гол адзначым Мікіты Кухціка і, можа быць, калі не ляноты, каму не цяжка, можа зараз, можа ў перапынку заданацім рубель іншы на карысць паляпшэння нашых трансляцый. А пакуль назіраем за тым, як наш добры, стары знаёмы, які ўмее і ведае, як забіваць крумкачом, Эрл змагаўся ля нашай штрафной. Тым не менш, атака нашай каманды. Крыўцоў сапраўды ў нападзенні гуляе. Звярталі ўвагу вы на гэтае. Ці пытаеце вы ў мяне, чаму Крыўцоў там гуляе? Ну, скажу шчыра, для мяне гэта такі самы сюрпрыз, як і для вас. Аріб Гаджыеў меў шанец замкнуць падальчу свайго партнёра, тым не менш не атрымаўся ў яго ўдар, і ўжо на контратаку ёсць шанец нарвацца ў нашай каманды. Спадзяюся, што шанец гэты мізэрны, а можа быць і ніякім. Ужо вярнулася каманда, і контратакі, давайте адзначым, у Полацка не атрымалася, тым не менш небяспека не мінавала. Варта колькасна вярнуцца нашай камандзе, галоўна якасна адпрацаваць у абароне, што і робіць Алексей Баранов, выбіваючы гэты мяч. Тым не менш, падбор за супернікам, і варта не расслабіцца ў гэтыя хвіліны і замацаваць сваю перавагу, ведаеце, трошачку, ну, падзакрыць на бліжэйшыя хвіліны суперніка, можа быць, на ягонай палове, каб не было ніякіх помыслаў, ніякіх думак у Полацка пра тое, каб адквітаць адзін мяч. Бо перавага ў 2 мячы гэта нешта такое больш надзейнае, да? Не такое крохкае, як 1-0. Тым не менш, і гэту перавагу трэба добра сцерагчы. Бо ў футболе, як мы памятаем, вельмі хутка ўсё можа памяняцца. Я думаю, у памяці вашай свежы матч сезона 24, да, здаецца, у мінулым сезоне гулялі мы гэты матч супраць Трактара, калі да 90-й хвіліны перамагалі дома Нарцары з лікам 3-1, але ў апошнія ўжо дададзеныя да матча хвіліны 2 галы пусцілі, і ўсё, і няма той перавагі. 3-3 скончылі той матч, таму і сёння не расслабляцца нельга ні пры ліку 1-0, ні 2-0. 3-0 можна падумаць, але тым не менш, разумееце вы, што трэба выкладацца ад першай да апошняй хвіліны матча. І цікава будзе паназіраць за трэнерскім штабам Полацка, ці не будзе тут ніякіх перастановак, улічваючы тое, як не вельмі добра складаецца паядынак для гэтай каманды. Сергей Смоляков, нагадаю, галоўны трэнер Полацка. Ну, варта сказаць, што гэтай камандзе пашанцавала з тым, наколькі добрае ўзмацненне займела эта каманда напярэдадні фінальнага этапу, бо ну не пазнаць. Гэты калектыў, шмат новых футбалістаў пад фінальны этап з'явілася. А нагадаю, у сваім рэгулярным чэмпіянаце Полацк 3-е месца заняў. Трошку пазней пра гэта, да. Давайте паназіраем за атакай нашай каманды. Ну, атакі не. Пакуль я гэты свой сказ сфармуляваў, ужо мяч 15 разоў памяняў гаспадароў. Тым не менш, крумкачы зараз за імі валодання. Марозік цягне флангам гэты мяч. І што? Давуд Аріб Гаджыеў будзе шукаць адрасата, ці... Да, адресат, але не ў штрафной, перапасоўку на падыходзе да штрафной лаяць нашы футбалісты. І Зайцаў здалёк, рикошет. І рикошет, ну, не на карысць, напэўна, да нашай камандзе ўсё ж такі. Тым не менш, аут. Аут, дзякуючы этому рикошету, зрабіла наша каманда. І, улічваючы профільныя абавязкі крайняга абаронцы, Ілля Зайцаў кіруецца для таго, каб выканаць увод мяча за бакавой.
Яшчэ адзін аут. Эрл з мячом, той самы былы футбаліст Юні, памятаеце вы, да, па выступах за гэтую каманду. Гэта камерунская футбаліста. Мне вось толькі цікава, ён жа, здаецца, мае права выступаць толькі як студэнт, да, у чэмпіянаце другой лігі. Улічваючы, што ён ужо кончыў сваю адукацыю, кончыў, здаецца, магістратуру, магу тут памыляцца я. Якую адукацыю ён зараз атрымлівае, улічваючы ягоную гульню за Полацк, можа быць, у Полацкім дзяржаўным універсітэце ён зараз вучыцца, калі ведаеце гэта, падкажыце, на якім факультэце. Цікава і такое даведацца. Бачыце, чалавек можа ўжо з 2 вышэйшымі адукацыямі неўзабаве будзе, а вы тут жарты жартуеце пра Эрла. Надукаваны чалавек. Ну што, разгулялі стандарт нашы футбалісты. Кухцік наперад шукае адрасата, але адрасатам гэтым на вялікі жаль робіцца галава суперніка, і варта зараз адабараняцца, бо выцягнуўся, трошку вырваўся наперад і Гардзейчык, і страхуе таго партнёр, той жа Кухцік. І што, на палову суперніка выціскаю Полацк наша каманда, і ўжо праз брамніка гуляе каманда суперніка. Нагадаю, сёння 32-й Арсень Забродскі ту браму бароніць. Забродскі, між тым, ну, калі ўжо пра яго згадалі, ёсць на тое магчымасць, варта сказаць, што хлопчыкі мае досвед выступлення і ў вышэйшай лізе чэмпіяната Беларусі, то бок дасведчаны брамнік, і за Іслач ён у мінулым сезоне гуляў. Зараз падгляджу свае канспекты. Да, лічыўся ў заяўцы, але на поле так і не з'яўляўся ў складзе Іслача, тым не менш. Да, раней за Торпедо Белас выступаў. Да, у Торпедо Белас, можа быць, нават з Владзімірам Бушмам перасякаўся, цікава, мяне задаўся такім пытаннем. Дагэтуль былі між тым Асіповічы. Карацей, ну, хлопец такі, не гледзячы на свае 22 гады, паспеў пагуляць ужо і на самым высокім узроўні, таму не варта недооцэньваць суперніка. Хапае сёння футбалістаў, якія выступалі ў першай і ў вышэйшай лізе нашага чэмпіянату. Таго ж Паўла Логача, я думаю, вы ведаеце, 16-га нумара, чалавек, які паспеў у сваю бытнасць пабыць і, прабачце за таўталогію, капітанам Астраўца ў першай лізе, да, выводзіў гэту каманду ў першую лігу, уласна кажучы. За Трактар выступаў, то бок недооцэньваць суперніка, нягледзячы на то, што каманда заняла 3-й радок у рэгулярным чэмпіянаце Віцебскай вобласці, ні ў якім разе не варта. Вы можете прыгадаць тое, да, як у мінулым сезоне мы досыць проста лёгка абгулялі Газавік, які стаў пераможцам у чэмпіянаце Віцебскай вобласці з лікам 4-0. А сёння гуляем быццам бы з 3-й камандай з Віцебска. Ну не, недооцэньваць вось дакладна не трэба, і улічваючы вось такую трансферную палітыку, пазней пра гэта, бо які Крыўцоў скрипнік мяч цягне, здавалася, трэба бы яму было трошку ў цэнтр неяк гэты мяч змяшчаць, тым не менш удала згуляў супраць яго абаронца Полацка, і толькі кутнік выціснула з гэта шанса наша каманда. Дык вось, я кажу пра тое, што да, улічваючы вялікую колькасць новых футбалістаў, то гэта ўжо 2 разныя Полацка, калі казаць пра Полацк, які вы маглі назіраць, калі сачылі за чэмпіянатам Віцебскай вобласці. Так, там быў Эрл, але было шмат новых футбалістаў пад фінальную частку. Той жа 3-й нумар гэтай каманды, пазней згадаем пра гэта. Давайте паназіраем за падачай Арсеня Старікава, і гэтым разам надзейна гуляюць футбалісты суперніка. Тым не менш, у Кухціка быў шанец, каб бісіклету выканаць. І ён гэтым шансам скарыстаўся. Мяч трапіў, як вы бачылі, у папярэчыну полацкай брамы. Такім чынам лічоны сантыметры, ну дзесяткі, можа быць, там сантыметраў выратавалі Полацка ад 3-го прапушчана. Ну гэта быў бы проста бліцкрыг, проста нокдаун, пэўны нават нокаут, як мне здаецца, калі б лік стаў зараз 3-0. Так вось, пра свеженькіх футбалістаў пад фінальную частку таго ж Артемія Літвінова згадаю. 3-й нумар, крайні абаронца. І Гардзейчыка давайте адзначым за гэты падкат, ювелірны, шэдэўральны. Женя класна мяч адбірае, пакуль я магу толькі натхняцца тым, які футбол паказвае сёння наша каманда. Ведаеце, ну любяць кромкачы сябе цягам фінальнага этапа загнаць у складанае становішча і ў папярэднія гады, і ў гэтым годзе, каб пасля гераічна выходзіць, але
не будем казаць, што выйшла наша каманда з гэтага становішча, бо пагадзіцеся, яшчэ колькі, яшчэ паўтары таймы назіраць нам за гэтым матчам, таму яшчэ шмат што можа змяніцца, тым не менш будзем спадзявацца, што захаваецца перавага на карысць нашай каманды ў любым выпадку. А што, Гардзейчык на Баранова, той са Старыкам, прыгожа, Сеня в один дотык, мягка, на Зайцева і правы фланг, і трошку прастора было у Зайцевай, але не вельмі актыўна Ілля цягне мяч наперад, праз партнёра абірае такі варыянт згуляць, і вось памыляюцца з перадачы нашы футбалісты, і мусім абараняцца мы. Станіслав Ольхоўскі. Замацаваліся на левым флангу ля нашай штрафной футбалісты Полацка, і такая адна з нешматлікіх пазіцыйных атак суперніка. І яшчэ адзін падкат ад нашых футбалістаў, гэтым разам ужо Лёша Баранаў гуляе настолькі класна, што мяч нават межы поля не пакідае, і забіраем яго пад свой кантроль. Старікаў незразумела, што рабіў, гэта перадача такая трошку агрэсіўная, прабачце ўжо за такую фармулёўку. Тым не менш, захоўвае пад кантролем мяч наша каманда, і Давуд з Марозікам адгуляліся, ўжо левы паўфланг і на правы фланг. Пераводзім гэтую атаку, і Зайцаў будзе грузіць. Там хто? Там Крыўцоў чакаў гэтай падачы, тым не менш, нават улічваючы высокі рост Глеба, і яго пераляцела гэта падача, скідвае ён зараз на Марозіка, тым не менш не даходзіць да ўладзе гэтая перадача. Марозік, нагадаю, найлепшым нават футбалістам стаў па выніку галасавання заўзятараў у месяцы жнівня, 4+2 на рахунку нашага футбаліста ў жнівеньскіх матчах. Тым не менш, у матчы супраць Тарпеды Яўген, можа быць, не самы, які Яўген Уладзіч не самы, можа быць, лепшы футбол паказаў. Былі ў яго магчымасці, якімі ён, на жаль, на вялікі жаль для нас не скарыстаўся. Тым не менш, будзем спадзявацца, што ён трошачку, як гэта кажуць, прыбярог свае патроны, снаряды на матч сённяшні і не пашкадуе на 3-4 гол нашай каманды, а пакуль небяспечна горача, не гледзячы на дворе ля брамы Кірыла Шчэрбіна, які пакуль будзем шчырымі, ну давайце будзем шчырымі, асабліва ў гульню-то і не ўступаў. Не памятаю я б такую небяспеку ля брамы Кірыла, тым не менш магу толькі пазычыць таго, каб і надалей гэтаксама працягвалася. Каб як мага радзей мы згадвалі прозвішча Эрала, Ермаковіча, тых футбалістаў, якія адказныя за галы ў складзе каманды, якая выступае сёння ў бела-блакітных футболках. Ну што, 31 хвіліна, у нас 2/3 першага тайма згулялі. Адзначым, што, напэўна, ад сябе так суб'ектыўна адзначу, што добра карыстаемся сваімі галявымі магчымасцямі. Все падыходы, што маем, амаль все, ну большую з іх частку канвертуем у тое, каб было небяспечна, да? Я думаю, прыгадаеце вы і стрэл цераз сябе ад Кухціка, і Давуд таксама мог замыкаць падачу. Што, абараняецца Полацк, вырываецца на брамніка суперніка Глеб Крыўцоў. Падзячым нашаму футбалісту за вось гэтую актыўнасць, якую ён паказвае на незвыклай для сябе пазіцыі, хаця зноў жа даўно Глеба ў справе не бачыў. Мы Глеба памятаем як цэнтральнага абаронцу перадусім, так? Тым не менш, на пазіцыі цэнтрфорварда гуляе сёння ён, і зычым яму поспеху. Можа быць, вось такая опцыя. Я-то думаў, навошта нам яшчэ Крыўцоў, калі ў нас там быццам бы хапае футбаліста ў цэнтральнай зоне, а Глеб-то сёння на пазіцыі нечаканай для нас з вамі з'яўляецца. І, можа быць, яшчэ і паспее галявым дзеяннем адзначыцца. Вядома, варта адзначыць такі грэнадзёрскі рост Глеба, 190, калі не памыляюся, сантыметраў. Ну, калі што, бярыце рулетку, перамеряем у перапынку, але тым не менш, вось такую інфармацыю памятаю я, таму, можа быць, і верхавыя мячы сёння будзем з вамі бачыць, бо калі верхам намагаліся крумкачы гуляць час ад часу ў папярэдніх матчах, я задаваўся пытаннем, а каго шукаюць там наперадзе? Сергей Лынько, да? Ладзя Марозіка, это футбалісты, якія там, ну, 180 сантыметраў, здаецца, да, максімум. А сёння ёсць опцыя высокарослая, якую можна часам шукаць і такім чынам, а пакуль абараняемся мы. Пра Крыўцова давайте адзначым, што это футбаліст, які пазней пра гэта, бо абарона, ёй зараз варта надзяліць увагу, бо падача была такая перспектыўная, але, ну, добра, што пільна і шчыльна згулялі нашы футбалісты. Адбіваемся мы яшчэ
пасля адной падачы Крыўцоў не зачапіўся за гэты мяч, на вялікі жаль, але прэсінгуе ён, мусіць у добрай фізічнай форме Глеб. Хаця, ну, не бяруся казаць дакладна. Можа быць, яго устаноўка сёння адгуляць на ўсе 200% у першыя 45 хвілін, а там яго на некага памяняюць. Тым не менш, панасочым за гэтым, але пакуль вельмі актыўна, вельмі так інтэнсіўны футбол паказвае Глеб у гэтыя хвіліны. Не дае спуску, як кажуць, ні брамніку, ні абароне суперніка. І Астравук на павышаных тонах размаўляе з бакавым. Ну, за кошт свайго аўтарытэту, напэўна, спрабуе нешта даказаць бакавому. Тым не менш, скажу шчыра, не вельмі добра я той момант бачыў, не магу каментаваць. На чыю ж карысць все ж таки мусіў быць гэты аут, але ну, мы з вами парадуемся. Мяч наш і добра. Чаму бы не? У нас хутчэй былі пытанні, ці не будзе наадварот нейкага такого незразумелага судзейства ад полацкай брыгады арбітраў. Але пакуль, ведаць, я нават і не згадваў судзейскую брыгаду, акрамя таго разу, як агучваў вам, хто ж сёння гэты матч нам з вами абслугоўвае. Ну што, зазірнуў я зноў жа на Donation Alerts, пагляджу, быў у нас яшчэ донат. Зноў ананім падтрымлівае нас з вами і піша, што ананім остаецца без денег, давай яшчэ. Ну, мусіць, да, на другі гол нашай каманды адрыгаваў такім чынам ананім. Сябры, дзякуй за вашыя донаты, так і футбол глядзіцца весялей, цікавей, гарачей, прыемней, бо сапраўды рэгулярна трэба тое сёе паднаўляць старікаў. Ёсць! Была ў яго магчымасць. Закладаў мяч пад удар Сеня, як мне здалося, тым не менш ж такі сустрэлі яго апорная зона суперніка і не далі магчымасці стрэліць Сеню, хаця, я думаю, не апошняя ягоная такая магчымасць у матчы, і рана ці позна, я думаю, будзе магчымасць у Сені яшчэ прыстраляцца, а можа быць і прыстрэліць сённяшняга суперніка сваім голам сёння. І небачнае бачым мы зараз з вами, нехта здолеў Эрала паваліць на газон, і парушэнне правілаў фіксуе арбітр не на карысць нашай каманды, тым не менш разгулялі яго хуценька футбалісты з Полацка, але памыляюцца на нашай палове суперніка, і у скрипнікаў падкаце гэты мяч ледзь адбірае супернік, тым не менш аут, і наша каманда будзе уводзіць мяч за бакавой. Ну, вядома, з правай броўкі гэта зробіць Ілля Зайцаў. Нешта падказвае сваім брамнік Полацка, Забродскі. І адзначу тое, што і чую з трыбунаў, чулі вы заўзятараў Крымкачоў, але нешта чую ў выкананні полацкіх гледачоў. Я не ведаю, якую лічбу напішу ў пратаколе інспектар сённяшняга матча. Ну, можа, чалавек 300-400, можа быць, налічыць. І тое, канешне, улічваючы змястоўнасць гэтай арэны, яна змяшчае, калі не памыляюся, 5000. Ну, гэтыя там 300-400 чалавек, калі і ёсць, то яны вельмі размыліся па трыбунах стадыёна «Спартак». Ну што, нікуды не спяшаючыся, наша каманда распачынае сваю чарговую атаку. Так вельмі акадэмічна выглядае ўсё гэта ў выкананні нашых футбалістаў. Пакуль такая перапасоўка, хутчэй, каб выманіць суперніка на сваю палову, каб змусіць яго ісці ў прэсінг, можа быць, губляць пазіцыі, ствараць нейкія разрывы ў лініях. Менавіта вось гэта спрабуюць дамагчыся нашыя абаронцы. Тым не менш, вельмі неактыўна і вельмі малалічонымі сіламі ідуць наперад футбалісты суперніка. У нас што? На скрипніка якая падачка! І што? Штанга, сябры! Будзе дабіванне ад Арибгаджиева. Далее гэта не па браме, а ўздоўж брамы. Была такая двойная магчымасць і запальвае становішча па-за гульнёй. Ну што, быў самы, што ні на ёсць 100% шанец у нашай каманды, каб патроіць лік, ужо зрабіць яго непрыгожым для каманды гаспадароў. Тым не менш 2-0 па-ранейшаму на табло стадыёна «Спартак». Але адзначым, якую перадачу, зноў жа, можа быць, адкруціце трансляцыю, паглядзіце, хто на скрипніка выдаваў такую добрую метраў на 40-50 падачу. І падкажыце мне ў каментарах пад трансляцыяй, бо гэта было класна паразумеліся партнёры па камандзе. Пабольш бы такіх перадач, якія разрязаюць лініі, і нам з вами будзе адна асалода назіраць за гэтым.
Ну что еще у нас по трансляции? Крумкачи, нужен гол, будет гол, пишите вы, гол. Главное, не нужно расслабляться, ведь Полоцк лидер после 2 встреч. Ну, відавочна, расслабляться ні в якім разі нельга, не буду черговий раз про гэта паўтарацца, гэта прапісная істина, да, добра ўсім вядомая. Что, добра вядомы нам всім з вами каментатор Дима таксама з'явіўся по трансляцыі, піша: Орол учится, вид на жительство делает. Ну, не памыліўся я, толькі цікава, які універсітэт ці інстытут, дзе зараз навучаецца Орола. У нас свой Орол у выглядзе Морозіка, але такая вось, ну, як сказала б моя матуля, вядома, мала кашы еў. Уладзь, бо не хапіла яму моцы гэтай перадачы і дакладнасці. Таму не атрымалася зрабіць больше XG у гэтай сітуацыі нашим футбалістам. Тым не менш, яшчэ адна падача ад Рибгаджиева. Адзначым тое, што мусіць, улічваючы адсутнасць Варановича, была установка для Давуда гуляць актыўней, гуляць вышэй, трошечку больш адпрацоўваць па сваёй броўцы, бо матчы з Торпеда я ў тым матчы не каментаваў, быў дыктарам, але вось бліжэйшую да мяне броўку займаў Давуд і звяртаў увагу на тое, як нерашуча, як трошечку, ну, не смело гулял Давуд, и вот мне не хапало того, что голую, такую чистую, нікім не занятую броўку Торпеда можна было часам больш актыўна напружваць Давуду, як мне здавалася. І сёння ён з гэтым трошечку больш спраўляецца. Да, сябры, обожаю комментарии под чатом. Пишите вы, интересно, успеют ли накрыть крышу в доме напротив до наступления холодов. Я так само, скажу шчыра, моцна переживаю за гэта, але крышечку трошечку больше переживаю за то, яким лікам матч сёння скончыцца. За дах попереживаем з вами пасля, нагадайце, напрыканцы матча. А пакуль абараняемся, мы ёсць на адзін з першых, а калі не першы удар у створ по браме нашай каманды, але там мусіць становішча поза гульнёй было, я так разумею, бо вельмі спакойна сваім абаронцам скідвае гэты мяч Кирилл Щербин. Тым не менш, давайте адзначым, офсайд не офсайд, але выдатна, надзейна згуляў на стужцы Кирилл Щербин, які вось у матчы супраць Друцці атрымаў свой першы шанец дэбютаваць. Ну, у стартавым складзе, я кажу пра гэта, у складзе нашай каманды, і выдатна гэтай магчымасцю скарыстаўся. Той гол, што і быў, давайте будзем шчырымі, гэта памылка была Януша Ладуцкі перадусім, а не Кирилла Щербина. Кирилл як мог ратаваў нашу каманду і пакінуў яе ў гульні ў тым матчы. Былі выдатныя сейвы яго, і ў першым тайме, памятаю я, калі б не гэта, ўжо магла б і Друць трошку падзакрыць той матч. Тым не менш, вельмі важны бал набралі мы, а хутчэй не далі набраць вельмі не дадалі, да, 2 важныя балы для Друці, якая той матч неблага згуляла. Важны гэты матч быў для друцкіх футбалістаў, бялынінскіх футбалістаў, бо адкрывалася арэна пасля рэканструкцыі, шмат заўзятараў, чалавек 900 было па пратаколе. І што? На Крыўцова! Падача, і Глеб карыстаецца і робіць лік, ну, непрыгожым 3-0. Ну што, сябры, я не ведаю, ці прымаюць стаўкі на сённяшні матч, але калі вы прымалі, ці чакалі б вы такога пачатку, ці ставілі вы на тотал больш 2,5 у першым тайме, я б, напэўна, на такое б не паставіў. Скажу шчыра я, і зноў жа рыхтую для вас плашачку, якая засведчыць тое, што... Не Кухцік, да, выпраўляюся я. Крыўцоў, нумар 77, робіць лік ужо ў першым тайме 3-0. Ну, слухайце. Калі Полацк не Мілан, то мы... Калі Полацк, дакладней, не Ліверпуль, то мы можам з вами спакойна назіраць за гэтым матчам. Але калі ёсць у Полацка такі ліверпульскі скаўзерскі характар, то рана расслабляцца ў гэтым матчы, бо... І не такую перавагу адгульвалі каманды ў гісторыі футбола. Я ўпэўнены, што былі выпадкі і 4-0, і 5-0, можа быць, здольвалі каманды такі гандыкап ліквідаваць. Тым не менш, 3-0 гэта класная заяўка ад нашай каманды ўжо ў першым тайме на тое, што 3 балы здолеем мы пакласці ў сваю скарбонку і падняцца вышэй у табліцы. Куды вышэй, пытанне добрае, бо сітуацыя ў турнірнай табліцы прыкладна такая перад гэтым матчам. У Полацк мае на сваім рахунку 6 балаў, Торпеда Белаз 2, 4 балы, у Мёраў 3 пункты на іх рахунку, 4-я Крумкачы з 2 баламі, на 5-м Друць, якая мае 1 бал.
на сваёй карысці. І 6-й радок за Маладзечна 2. Гэта такі відавочны аўтсайдер нашага дывізіёна, хацеў сказаць я, нашай групы Г. 0 балаў гэтай каманды пасля 2 матчаў. Ну і давайте прикинем, калі 5 балаў, то гэта ўжо адразу другі радок для нашай каманды. Гэта наўпроставая пуцёвачка ў плэй-офф, але рана пра гэта казаць, бо вельмі важны матч будзе яшчэ ў наступным туры супраць Мёраў дома, але тым не менш. І дома трэба балы забіраць супраць гэтай каманды, якая другі радок заняла. Таксама вельмі, як вы разумееце, такая непросты супернік гэта будзе. Другая каманда ў сваім дывізіёне і сумленіта супраць яе згуляем мы праз тыдзень, а ў гэтым туры Маладзечна 2018-2 гуляе дома супраць Друці. У нас гэтай меншай ступені гэты матч цікавіць, тым не менш добра было б, каб можна каманды там нічыйку распісалі, ці Маладзечна перамагло. Хаця не ведаю, які расклад нам лепш, тым не менш. А заўтра, ў нядзелю, Тарпеда Белаз-2 згуляе з Мёрамі. Вось гэты нам матч больш актуальны. Тут, напэўна, можа быць, мы і патапілі б з вамі якраз такі за нічыю. І ўжо у больш весёлым, лагодным такім настроі маглі б сустракаць мы тур 5. Ой, тур 5, тур 4, да, праз тыдзень. Ну што, сябры, у нас ёсць яшчэ данаты. Гэта ўсцешна. Зазірну я ў Donation Alerts. Зноў жа яшчэ ад ананіма атрымалі мы данат, які піша наперад Крумкачы. Дзякуй. Ну, дзякуй за што, не ведаю, за трансляцыю, за тую гульню, якую паказваюць хлопцы. Напэўна, за ўсё. Дзякуй вам за данаты, сябры. І таксама яшчэ ананім піша, што ананіму падабаецца гульня, давай яшчэ. Я так зразумеў, на кожны гол ананім будзе данаціць. Не, сябры, калі справа за гэтым, то трэба падказаць футбалістам, што за кожны гол нам прылятае данат яшчэ па большай матывацыі. Хаця вось сёння, мне здаецца, праблему з матывацыяй, як я ўжо казаў раней, ну іх няма ў нашых футбалістаў папросту, бо вельмі заряджаныя яны, вельмі актыўна сябе паказваюць, вялікі кіламетраж на поле пакрываюць, і што, ёсць парушэнне ад Зайцева, але без жоўтай абыходзіцца ў гэтай сітуацыі галоўны арбітр. Можна парадавацца гэтаму, бо ў прынцыпе, калі б паказаў бы жоўтую Дмітрый Жахоўскі з Новаполацку, ну я б, шчыра кажучы, не з'явіўся. Тым не менш, небяспека не мінула, бо кропка такая, ведаеце, што прыкласціся вельмі лёгка з яе можна, так метраў колькі, ну 27-30, я так не ведаю, можа скажаецца ў мяне карцінка адсюль, бо я, як і вы, трошку па дыяганалі за гэтым матчам назіраю. Таму адсюль можна добра пакласці мяч, тым не менш, зычым гэта не рабіць футбалістам Полацка, але мяча ў нас Юрій Астравук, скажу шчыра, не вельмі добра памятаю, якой нагой пераважна так валодае Юрій, але заход такі пад левую нагу, 4 чалавекі ў сценцы, але так, мне здаецца, дзевятачка адкрытая, тым не менш прымае гэты удар стенка. І што? Я ўжо, так ведаеце, трошечку разгубіўся, пачуўшы свісток галоўны, а ў нас тым часам канчаецца першы тайм, і мы з вамі сыходзім на перапынак. Нагадаю вам, што 3-0 пасля першага тайму ў нашай каманды. Хто ж галамі адзначыўся, гэта Баранаў, Кухцік і трэці гол на рахунку Глеба Крыўцова. Ну што, сябры, хачу адпачыць і я, шчыра кажучы, таму давайце адпачнем хвілін 10-15 і пачуемся з вамі ўжо на другім тайма. Крумкачы Полацк пасля першага тайму 3-0 на карысць нашай каманды. Адпачываем.
Ну што, сябры, вяртаемся з вами на другі тайм матча Крумкачы-Полацк. Ну, калі ўжо больш дакладным быць, Полацк-Крумкачы. Менавіта так выглядае афіша сённяшняга матчу, які адбываецца на берагах Дзвяны, на самым поўначы нашай краіны. І гэты матч для вас каментую я, Алексей Барсевич. Матч трэцяга тура групы Г фінальнага этапу чэмпіяната Беларусі па футболе ў другой элізе. Нагадаю, пасля першага тайму лік 3-0 на карысць нашай каманды, кажу я так, бо гэты матч каментуем мы, нагадаю, для вас і глядзім разам з вами на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. 3-0, ну давайте будзем шчырымі, зноў жа яшчэ ў каментары зазірну з вами разам, пагляджу, наколькі, можа быць, вы таксама дзяліліся ў перапынку і ці не выклікала ў вас здзіўлення такая вялікая, калі глядзець па ліку, перавага нашай каманды. Бо скажу шчыра, ну настралялі, да, больш чым за 2 мінулыя матчы і, ну, стваралі таксама рэгулярна. Было яшчэ некалькі магчымасцяў для таго, каб лік быў, ну, наогул непрыгожым. Тым не менш, можна сказаць, толькі 3-0, хаця насамрэч, да, можам парадавацца такому ліку на табло. І давайте ж разбірацца, у якіх складах каманды выйшлі на другі тайм гэтага матча. Бо варта адзначыць, у Полацка ажно трайная замена адбылася. Зараз якраз такі з гэтым з вами і паспрабуем разабрацца. Браму абараняе 32-гі Арсень Забродскі, далей нумар 2 Андрей Каламацкі, 3 Артемій Літвінаў, 4 Арол, 5 Юрій Астравух, 6 Михаил Лухвіч, 9 Матвей Ермакович, 19 Станіслав Ольхоўскі. Ажно трое новых футболістаў з'явілася на полі. Гэта Александр Філіпенка, нумар 8, нумар 13 Артур Шаўцоў і нумар 20 Маканга Осікібамбе. Будзем называць яго проста Маканга. Вось такая трайная замена ад Сергея Смалякова, галоўнага трэнера Полацка. Ну, відавочна было, што незадаволены вынікамі першага тайму галоўны трэнер полацкай каманды, таму цалкам лагічным былі заменамі. Я скажу шчыра, чакаў іх, можа быць, нават цягам першага тайму, тым не менш вырашыў не нагнетаць, можа быць, не псаваць настрой у камандзе цягам першага тайму галоўны трэнер і зрабіў ужо больш лагічныя замены цягам перапынка. Ну што, Крумкачы сённяшні матч і другі ягоны тайм пачынаюць у нязменным складзе. Браму бароніць 12 Кірыл Шчербін, далей 5 Януш Ладуцька, ён па традыцыі выконвае абавязкі, з'яўляецца сам, што не на ёсць капітанам Крумкачоў уже не першы сезон. 7 Ілля Зайцаў, 8 Арсень Старікаў, 10 Уладзіслав Марозік, 13 Евген Гардзейчык, 18 Алексей Баранаў, 20 Давуд Тарбгаджыеў, 77 Глеб Крыўцоў, 83 Глеб Скрипнік, 96 Мікіта Кухцік. І галоўны трэнер, як вы здагадаліся, добра ведаеце яго, не Сергей Казека, Владзімир Бушма ў гэтым сезоне абавязкі трэнера выконвае і пакуль, здаецца, добра з гэтым спраўляецца. Калі падводзіць рысу вось на гэты момант, да, выходзім мы ў плэй-офф, мусім крочыць далей, але для гэтага нам трэба згуляць яшчэ 2 матчы рэгулярнага чэмпіянату, не рэгулярна, ўжо фінальнай ягонай часткі. Тым не менш, на момант вось зараз і тут каманда другі радок занімае і забяспечвае сабе плэй-офф гэтага чэмпіянату, а пакуль стандартнае становішча ля брамы Шчербіна будзем назіраць мы з вами. Трэба дабараняцца вось у гэтай сітуацыі ў тым ліку і першыя хвіліны таксама паказаць, што ўсё пад кантролем для нашых футбалістаў, нічога не змянілася ў тайме другім, бо менавіта, ну, так выглядала наша каманда цягам першага тайма, вельмі ўпэўнена, спакойна. Часам так з памылкамі, але, ну, яны прысутнічаюць і на самым высокім узроўні. А сёння Гардзейчык, Баранаў, мы бачылі гэтыя падкаты ад нашых футбалістаў рэгулярна. Вельмі прыгожа гулялі не толькі наперадзе, але ў абароне, а зараз небяспекі не атрымалася і не толькі дзякуючы намаганням нашых абаронцаў, але і дзякуючы намаганням футбалістаў суперніка. Вось Маканга, калі вы паглядзіце на яго, не ведаю, наколькі добра бачна ў трансляцыі, вылучаецца гэты свежы футбаліст сярод іншых сваімі антрапаметрычнымі дадзенымі. Пад 2 метры ростам гэты 20-й футбаліст, 20-й нумар. Ну што ў нас там па трансляцыі новага свежага? Вось пішце вы... Ой, шмат каментароў набегла тут. Трэба разбірацца. Пишите вы, что суперфорвард, Глебу нужно менять фамилию на Прямцов. Но это мусить размова про Глеба Крыўцова, видовочно. Ну, я Глеба не назови, а вы
прозвішча ягонае на табло як мага часцей з'яўлялася і без прыстаўкі АГ, а все ж таки проста як аўтара гола. Мы в такім выпадку вельмі рады Глеба бачыць, засведчыць на любым табло, што Цара БДУ, што тут стадыёна Спартак у Полацку. Што яшчэ з каментароў крумкачы пішце вы, відавочна все мы падтрымліваем гэты клуб, хаця можа быць не ўсе, я думаю, заўзятары Полацка таксама прысутнічаюць у гэтай трансляцыі, а можа заўзятары нашых супернікаў па дывізіоне. На Марозіка Баранаў выразае перадачу і уладзь просто мог запальваць лік 4-0 на табло, але не хапіла яму чагосьці, штосьці у гэтай сітуацыі і становішча па-за гульнёй. Запальвае бакавы і фіксуе гэта галоўны парушэнне правілаў з боку нашых футбалістаў і яшчэ адзін стандарт, але ўжо з нашай паловы будзем назіраць мы з вами хуценька, ўжо ніводнай секунды не будзе губляць Полацк, бо трэба этой камандзе ліквідаваць гэты дысбаланс, які ўтварыўся цягам першага тайма. І дысбаланс гэты не мінімальны, а досыць сур'ёзны, 3 мячы. І Старыкава так вельмі незаўважным, вельмі незаўважным, вельмі лёгкім штуршком, але вельмі заўважным для галоўнага. Раняюць на газон футбалісты полацкай каманды і фіксуе парушэнне правілаў. Галоўны арбітр, між тым, давайте нагадаю, хто гэты матч абслугоўвае. Дмітрий Жахоўскі з Новаполацку. Да, звяртаю вашу увагу і на гэта, як і на пачатку сустрэчы. Вячеслав Бучкін з Полацку яму дапамагае. Дмітрий Галавач з Віцебску таксама са сцяжком руцэ сёння паліруе, шліфуе броўку поля, а рэзервовага арбітра сёння па нейкай незразумелай мне прычыне, але не тое, што нешта новае, няма. Вось інспектор Віктор Зажэўскі з Новаполацку падачу ў нашу штрафную, і Кирилл Щербін так не адмаўляе сабе ў асалодзе, трошку прылегчы на гэты газон стадыёна Спартак у Полацку і праз паузу вяртае мяч партнёрам. Ну што, паспрабую даразбірацца з трансляцыяй. Ёсць у нас тут і заўзятары Полацка, бо пішце вы вперед, Полацк, мы с тобой. Падказвайце вы ў каментарах, што мёры занялі першы радок у сваім дывізіёне, так. У газавіка другі радок, а Полацк трэці. Пра гэта казаў я вам у першым тайме. Ну, цікавы дывізіён атрымаўся. 33 балы было на рахунку мёраў, трошку дарваліся яны. Щербін кантралюе ўсё ў гэтай сітуацыі і размінуўся са створам стрэл полацкіх футбалістаў. Дык вось, у мёраў быў першы радок 33 балы, а на другім такі трошку гэндыхап у 6 балаў газавік, і у 2 балах ад газавіка якраз такі размясціўся Полацк. 8 перамог, нічыя, 3 паразы, 50 ажно забітых у 12 матчах, то бок у сярэднім па 4 мячы гэтая каманда забівае. В прынцыпе, на фінальным этапе таксама па 3 мячы забівала яна ў 2 сваіх матчах у сярэднім, але вось сёння нешта статыстыка не працуе. У нас двайная замена будзе ў складзе крумкачоў. Зараз будзем з вами разбірацца, хто ж у гульню уступіць, хто ж гульню пакіне. Не вельмі добра мне адсюль бачна, тым не менш будзем разбірацца. Хто ж поле? Я бачу, Марозік поле пакінуў, і яшчэ Глеб Скрипнік поле пакідае. Замест гэтых дваіх футбалістаў групы атакі ў гульню уступіць. Паспрабуем разабрацца, вельмі далёка ад мяне, няма ў рэзервовага табло. Ну, няма і рэзервовага сёння, як адзначыў я. О, мне нават заўзятары мусіць дапамогуць. Да, Далідовіч на полі з'явіўся, і другую замену таксама паспрабуем вычленіць з вами неўзабаве. Хто гэта быў? Тым не менш, ну, Далідовіч лагічна, это футбаліст зноў жа групы атакі. Таму тут замена цалкам зразумелая нам з вами. А вось хто на фланг супрацьлеглы выйшаў, трошку кепска мне бачна, тым не менш, я думаю, неўзабаве разбярэмся. Сябры, калі вы ўжо выйшлі на трансляцыю, у вас то зум ёсць, а у мяне зрок толькі, то падкажыце, да? Хто ж там на супрацьлеглую броўку ад мяне выйшаў? Я думаю, праз паузу разбярэмся і з гэтым. А пакуль Давуд Арибгаджыеў на свеженькага Владислава Далідовіча, той на Януша будзе падача ад Януша, вангую я, ну і ванга з мяне добры або сапраўды. Менавіта так у гэтай сітуацыі абраў дзейнічаць капітан нашай каманды.
І што, замітусіўся мяч у цэнтры поля, Рыбгаджыеў адпрацоўвае і забірае мяч пад кантроль наша каманда. А у нас другі нумар на полі з'явіўся, гэта Даніла Гоцман. Вось не памятаю, я, здаецца, не выходзіў Гоцман, дэбют гэтай ягоны. Зараз праверю я, ну ці зноў жа можаце пацвердзіць ці абвергнуць мае словы, але так, Гоцман у мінулых матчах на полі не з'яўляўся, такім чынам у Данілы дэбют. Адзначым і гэтае. Ну вось, Гоцман і Далідовіч. Між тым пра Гоцмана што мы з вами можам сказаць? Што Зарцар БДУ, гэты футбаліст, выступаў 2 мінулыя сезоны, 8 матчаў агулам правёл за вось гэтыя, полтары сезоны, да, 24-25. Раней у дублі Слуцка быў заўважны, то бок, таксама футбаліст 22гадовы, які паспеў трошку пагуляць і на ўзроўні вышэй, бо Зарцар ён гуляў у першай лізе, дубль Слуцка таксама, як бы, дубль каманды вышэйшай лігі. Паназіраем, што сёння пакажа гэты 22гадовы футбаліст, ці стане ён сапраўдным узмацненнем для нашай каманды. Хацелася б верыць, што з такім разлікам выпускаў яго Уладзімір Бушма і Канстантин Куімаў сёння. Што, можа быць, будзе вам трошку замінаць сцяг зараз, хаця не, бачу, у трансляцыі не замінае заўзятарскі сцяг. Можа быць, наадварот, вам прыемна бачыць гэтую падтрымку ў кадры, калі яна не перакрывае нашу з вами карцінку. Абараняемся пакуль мы. І Рыбгаджыеў першы, але падбор за футбалістамі ў белай форме, здаецца, Артемій Лебедзеў гэта... Ой, Артемій Лебедзеў, божач, панесла каментатара. Артемій Ліцвінаў гэта быў трэці нумар. Футбаліст, які ў мінулым сезоне і ў гэтым нават выступаў за Новаполацкі Нафтан, але зладзіўся ў яго разлад з трэнерскім штабам і вырашыў ён завязаць з прафесійным футболам. І вось тут у другой лізе ён аб'явіўся. Зараз яму якраз такі галавою ў твар прыляцела. Непрыемна. Непрыемна. Зычым здароўя Артемію. Між тым, зычу вам, раю так пачытаць ягонае інтэрв'ю, не памятаю якому з беларускіх медыа, але тым не менш распавядае ён пра сітуацыю ў Нафтане, чаму сышоў з гэтай каманды, што быццам бы кажа ў сваім інтэрв'ю, што да Крывушэнкі пытанняў не мае, але вось трэнерскі штаб на вушы быццам бы Крывушэнка прысеў і такія злыя, нехарошыя не давалі яму гуляць. І гэта не наша справа, але тым не менш інтэрв'ю такое цікавае, трошку для таго, каб зразумець унутраную кухню гэтай каманды вышэйшай лігі. З нечым, можа быць, вы будзеце згодныя. Нешта можна і адмовіцца словаў сказаных маладым футбалістам, можа быць так, на эмоцыі гэта інтэрв'ю ён даваў, бо не давалі яму зусім гуляць за аснову, ён за Нафтан-2 у другой лізе выступаў у гэтым сезоне, і вось цярпенне ягонае кончылася. Ну што, вернуся ў трансляцыю я, быццам бы з яе не сыходзіў, давайте на Donation Alerts зазірнем з вами, у нас там донаты новыя ёсць. Наперад крумкачы, пішаце вы, дзячыце таксама, адпраўляючы донат, ананіму падабаецца гульня, давай яшчэ. Што, сябры, сёння вельмі прыемна за гэтым матчам назіраць, бо актыўную падтрымку не толькі словам, але і справаю аказваеце вы нашай камандзе. Дзякую вам шчыра, такімі тэмпамі, можа быць, за плэй-офф, за фінальную частку і за плэй-офф, куды мы імкнемся, можа быць, і на камеру назбіраем, калі каманда будзе паказваць добрую гульню, а жоўтая картка на рахунку добра вядомага вам футбаліста Эрала, называйце як хочаце, сутнасці гэта не зменіць. Камерунскі футбаліст, які ўжо сваю другую адукацыю атрымлівае тут у Беларусі. Калі не памыляюся я, 94-го года нараджэння, то бок колькі Эралу? 31 год, дык ён ужо ветэран. Нічога сабе. І ў такім узросце такая прага да вучобы. Можна толькі парадавацца за камерунца. А пакуль абараняемся мы, 3-0 іх па-ранейшаму на 60-й хвіліне матчу. Ужо, бачыце, так 15 хвілін вельмі хутка прабеглі ў другім тайме. І мусіць стрэл будзе. Не, разгулялі мяч на Артеме якраз такі. І лёгкая здабыча. Для Кіріла Шчэрбіна гэтая падача ад Артемія Ліцвінава, пра якого я ўжо вам все вушы пражужжаў апошняй хвіліны. Шчэрбін разам з Ладуцькам, той наперад на Далідовіча. Зайцаў апынуўся на пазіцыі атакуючага паўабаронцы і
падключае правы фланг і Зайцаў. Ого, галавой, здаецца, нават у штангу трапіў гэты стрэл Іллі Зайцева. Ну што, сябры, давайте прыгадаем гісторыю супрацьстаяння гэтых каманд. Налічвае, напрыклад, 0 матчаў. Раней не сустракаліся гэтыя каманды, але была вялікая верагоднасць таго, што ў сезоне 2024 каманды згуляюць. Все ж таки ў рамках чэмпіянату, бо памятаеце вы гэту Санта-Барбару, якую разгарнулі Федэрацыя футбола і Міністэрства спорта за фармат правядзення другой лігі, і пакуль гэтыя войны цягнуліся, была верагоднасць таго, што Крумкачы і Полацк згуляюць разам у дывізіёне «Усход». Але ж вы памятаеце, як перайграліся карты, як склалася сітуацыя, па выніку Крумкачы той сезон згулялі у дывізіёне горада Мінска і не згулялі ўсё ж такі з Полацкам, а таму сёння першы матч паміж гэтымі камандамі мы назіраем, хаця зноў жа сёння знаходзячыся ў Полацку, такія флешбэкі з года 21-га, лаўлю, бо матчы супраць Новаполацкага Нафтана прыгадваюцца мне на стадыёне Атланту Новаполацк. Былі ў тым сезоне і я думаю, добра памятаеце і вы тыя матчы, хто глядзіць эту трансляцыю, адкуль бы вы іх не глядзелі. Вось, і зноў жа, заглядаючы ў календар, давайте адзначым тое, што наступным туры Крумкачы дома прымуць на стадыёне Арцап Стайкі, менавіта так наша домашняя арена называецца. Шчэрбін пускае вельмі неабавязковы мяч, здаецца, дзевятка суперніка, гэта Ермакович быў. Давайте я падкручу табло. І зноў жа выпраўце мяне, калі я праглядзеў гэты момант. Але ад сябе адзначу ў плашцы трансляцыі, што гэта быў Ермакович. Калі памыляюся я, падкажыце, буду вам толькі ўдзячны. Будзе магчыма, зазірну ў каментары пад трансляцыяй. Я думаю, дыктар па стадыёне нам таксама падкажа, хто ж стаў аўтарам. 9 номер Матвей Ермакович. Ну, не памыліўся я. 3-1 размачылі лік на табло футбалісты Полацка і зараз будуць імкнуцца як мага хутчэй перавагу яшчэ больш скараціць. Таму вельмі важна нашай камандзе зараз можа не імкнуцца там, да, наперад так вельмі актыўна, а можа быць вельмі цвяроза, ахайна адгуляць перадусім у абароне. Ну і цікава будзе зноў жа паглядзець, наколькі адрэагуе на гэты гол трэнерскі штаб Крумкачоў, ці будуць адпаведныя замены. Ці пакуль все тых жа 11 футбалістаў пакіне Владзімір Бушма разам з Канстанцінам Куімавым. Так вось, згадаў я, што Крумкачы ў наступным туры згуляюць супраць Мёраў, а Полацк чакае яшчэ адзін дамашні матч супраць Маладзечна 2. Я думаю, гэта будзе матч, у якім Полацк закрые для сябе пытанні па выхадзе ў плэй-офф. Усё ж такі Маладзечна, ну, відавочным аўтсайдерам нашага дывізіёна выглядае. Я думаю, не стане праблемай той матч для полацкіх футбалістаў, і 9 балаў стане ў іх на рахунку пасля таго матча. Ну, ведаеце, яшчэ гэты матч не скончаны, можа быць, і сёння некімі баламі абзавядуцца футбалісты гэтай каманды, якая прадстаўляе Віцебскую обласць у фінальным этапе. Ну што, замена у нас будзе, ці на што дае свісток галоўны? Не зразумеў я. Яшчэ адна замена ў складзе Крумкачоў, мусіць будзе ізноў жа двайная. Але зноў жа далёка футбалісты, і складана мне вычыніць. Бачу, што 77-й это Глеб Крыўцоў поле пакідае, і за ім сямёрачка за броўку ідзе, гэта Ілля Зайцаў. Ну вось, можа быць, ужо на гэты гол рэагуе Владзімір Бушма. Можа быць, і на яго. Па антрапаметрыі, мне здаецца, штось, да, серы на поле з'явіўся, па вось такі. І яшчэ і Алексей Хадневіч, да, ну, гэтага Голіафа не пазнаць сапраўды складана. Такім чынам Зайцаў і Крыўцоў поле пакінулі, а Хадневіч разам з Ростиславом Серым на поле з'явіліся. Ну, это такое ўзмацненне групы атакі. Ну, давайте падзячым хлопцам за гульню. Крыўцоў дык наогул галявым дзеяннем, а канкрэтней голам у гэтым матчы ўжо адзначыўся, пакуль Далідовіч на флангу правым шукае адресата і знаходзіць яго, але на вялікі жаль Арибгаджиев класна склаўся, але трошку трапнасці не хапіла ягонаму стрэлу. І быў шанец у Крумкачоў, каб адквітаць, ну як дакладней, паднавіць статус-кво і зрабіць розніцу 4-1, давесці гандыкап да 3 мячоў.
Я бачу, што кутнік у нас з вами будзе, нават атрымліваецца нейкі рикошет быў пасля удара Давуда, я скажу шчыра, это трошку прагледзеў, тым не менш за кутнікам назіраем, Сеня Старікаў яго выконвае. І што, Хадневіч да мяча дабіраецца, але пасылае яго нашмат вышэй. Будзем лічыць, гэта прыстрэлка ад метра. Уже дазволю сабе такія звароты, бо чалавек, які з'яўляецца найлепшым бамбардзірам за ўсю гісторыю другой лігі, я пра Алексея Хадневіча, можа быць, заслугоўвае такога эпітэту на свой адрас і зычым яму папоўніць свой рахунак, бо нагадаю, у рэгулярным чэмпіянаце 17 мячоў было на рахунку Хадневіча, а вось у плэй-оф ён пакуль сваю гармату не расчахліў. Да, 17 было ў яго. У Баранова з Серам па 8 у рэгулярным чэмпіянаце, было 7 галоў на рахунку Лынько і 6 у Старікавай з Далідовічам. Так досыць роўна размяркоўваюцца галы ў нашай камандзе, калі не казаць пра Хадневіча. І варта адзначыць, што Алексей свае галы настраляў за вельмі невялікі адрэзак часу, улічваючы, што на замены ён выходзіў у канцоўках паядынку і там на 30-40 хвілін, там менш, да, там 15-30 хвілін давалі яму трэнеры, і ён паспяваў па 2-3 галы забіваць часам за матч. А пакуль абараняемся мы. Я чакаў, канешне, замену, але думаў, што гэта замена будзе скіраваная на ўзмацненне тылоў нашай каманды, тым не менш вось так, Зайцева з Крыўцовым памяняў на 2 футбалістаў групы атакі Владзімір Бушма. Тым не менш паназіраем, можа быць, на якой пазіцыі будзе Серы выступаць. Пакуль фланг абароны, вось гэта больш падобна на... Ой, фланг абароны, фланг нападзення. Падобна на тое, якое месца на полі прымеркаванае Расціславу Сераму. У нас парушэнне правілаў. І давайте пакуль паўзе адзначым. Зноў жа каманды гулялі ў гэтым сезоне ў Кубку Беларусі. Крумкачы, шлях іх вы добра памятаеце, прайшлі ўраджай у 1-64. Далей была Бабоўня. Наступствы гэтага матча мы яшчэ доўга з вами адчувалі, бо Хадневіч, Зігмантовіч яшчэ адбывалі дыскваліфікацыі з-за таго далёкага матча, да, далёкага па часе для нас з вами, але тым не менш 2-1 перамаглі мы і крочылі ў 1-16, дзе ўжо мінімальна саступілі Нафтану. І Полацк, адносна далёка для сябе прайшоў у гэтым кубку, бо перамог у 1-64, да. Ніву Сталачына з лікам 4-3, такі сапраўдны трылер атрымаўся, але вось у 1-32 ўжо камандзе першай лігі Барановичам 0-5 саступілі і скончылі на гэтым свой шлях у Кубку Беларусі. Ах, Серы, замах быў, ведаеце, на 1000, удар на рубель проста ў рукі Брамліку і забіраем мяч зноў жа пад твой кантроль. Серы з Хадневічам, той на Далідовіча. Можа быць, трошку перамудрылі ў гэтай сітуацыі, залішнія перадачы нараздавалі футбалісты нашай групы атакі, тым не менш ім, напэўна, лепш бачна, яны на полі, а не мы з вами, сябры. Ёсць у нас яшчэ донаты, бачу, я плашчыка так падрастае, падпаўзае, у бліжэйшай паўзе зазірнуў, што ж там адбылося. Хто нам і з якім пасылам грошы ахвяраваў, парушэнне правілаў без жоўтай карткі ў гэтай сітуацыі. На газоне абодва футбалісты у розных футболках. Потому что он белый! Почему карта? Так он играет! Фредди! Ну што, ананім яшчэ без нейкага паведамлення нам таксама 10 даляраў ахвяраваў. Дзякуй, паважаны ананім. Хто б ты не быў, у нас тут жасці разгараюцца проста на трыбунах. Перагукаюцца заўзятары, кожны бароніць свой бок. Цалкам могу зразумець, але заўзятарам Полацкам таксама раю бы трошачку ўняць эмоцыі і падтрымліваць сваю каманду перадусім. У нас між тым на газоне футбаліст нашых... Да, апынуўся на газоне, я, сябры, не вытрымаў маё сядзенне мяне, тым не менш, значыць, стоячы буду назіраць за гэтым матчам. Можа, і я тут лёгкае пашкоджанне атрымаў. Ладно, сочым за футболом. Хто ж там на газоне з нашых футбалістаў? Сеня Старікаў, здаецца мне. Бо яго не бачу я на нагах. У бліжэйшай паўзе, у якой паўзе, калі разыдуцца футбалісты, то разбярэмся з вами. Хто ж там на газоне апынуўся? Макан гэта ўжо з газона падняўся, яму хоць бы хны, як той казаў. А вось наш футбаліст працягвае ляжаць на газоне, аказваць яму дапамогу брыгада медыцынская, якая сённяшні матч абслугоўвае. Дзякуй ім за іх таксама непростую працу.
Ну і хто ж там на газоні, сябры, може бути, бачите ви. Гардзейчыку мусіць дапамогу аказвалі. Женя з газона падняўся, буцы зашнураваў, ну і улічваючы аказаную дапамогу, трэба Евгену дачакацца, каб яму яшчэ, ну, поле пакінуць і дачакацца дазволу на вяртанне. Я думаю, у самай бліжэйшай паўзе галоўны арбітр Дмітрий Жаховскі з Новаполацку дасць Евгену гэты дазвол на поле вярнуцца. І баронімся мы. Шчербін не згуляў на выхадзе, і Маканга прабівае абарону нашай каманды. 20-й нумар. І што там было? Заўзятары кажуць пра афсайд, ну, але нічога не фіксуе галоўны арбітр. А за гэтым футболам назіраць робіцца яшчэ цікавей нейтральнаму заўзятару, бо лік скарачаецца 2-3. І голам адзначаецца свеженькі Маканга. Ну, ведаеце, улічваючы антрапаметрыю гэтага футбаліста 2 метры, пад 2 метры, я ўжо дакладны рост не ведаю, но адсюль, так ведаеце, на вока сваё ацаніў. Да, не проста яго было стрымаць нашай абароне, таму трэба не даваць і магчымасці для такіх падыходаў суперніку, да магчымасці для адпраўкі мяча верхам, бо там ёсць каму пазмагацца. Маканга вышэй за ўсіх нашых абаронцаў. І што, прылёг на газон Эрл, паказвае страшэнныя пакуты, але, можа быць, і жоўтую можна выдаць Эрл за сімуляцыю, бо я, ну, сапраўды там не пабачыў нічога такога. Але зноў жа я асоба перадузятая, Старікаў мяч адбірае, ёсць магчымасць бегчы ў контратаку нашым футбалістам. Хадневіч выдае налева на Давуда. Арыбгаджыева, хутчэй, трошачку хуткасці трэба дадаць гэтай атацы. І што, Старікаў, вельмі важна было б зараз 4-й мяч адправіць у браму суперніка і трошачку падзакрыць гэты матч, бо інтрыга ў яго вярнулася на ўсе 100-120%. На табро далі па-ранейшаму 1-3 лік, і заўзятары нашай каманды не разумеюць, навошта падказваць мяняць табло, дык навошта мяняць? Ну, будзем жыць далей з думкамі, што лік 1-3, але на вялікі жаль, да, не зменіць гэта таго, што ў нашай з вамі трансляцыі лік 2-3, ну, сапраўды, да, Полацк у гульню гэтую вяртаецца, і вельмі непроста будзе апошнія, колькі нам, 17 хвілін яшчэ гуляць гэты матч, плюс час, які будзе дададзены. Вельмі непросты матч намячаецца ў нас, і казаў я, што рана закрываць гэты матч пасля ліка 3-0, бо сапраўды такі ліверпульскі характар паказвае наша каманда, а пакуль Далідовіч на флангу абвастраць будзе. Эх, размінуўся мяч з, хто там быў, Расціслаў Серы, не дайшоў да таго. Не дайшла да таго падача Далідовіча, і за лінію свае брамы будзе мяч уводзіць зараз Арсень Забродскі, якога мы вельмі мала бачылі ў гульні ў другім тайме, а Полацк завёўся, бачны імпульс каманды, які яна спрабуе канвертаваць у 3-й гол для сябе, таму вельмі важна зараз гуляць пільна ў абароне, не даваць такіх верхавых падач выконваць футбалістам Полацка, бо рана ці позна за іх можа зачапіцца які Маканга ці Эрл, таксама габарытны хлопец. Эрл можа быць меншы, але за кошт сваіх габарытаў вельмі добры корпус можа паставіць. Таму трэба трымаць суперніка на ягонай палове, што і намагаюцца рабіць нашыя футбалісты. І Далідовіч апускаецца сваім дапамагчы. Старікаў саперніка зачапіў. Але ну што ж ты, суддзя, ну ўжо загулялі тую сітуацыю, кажу я, вытрымаў такую акадэмічную паузу, што там сам бы Станіслаўскі пазайздросціў. Таму зараз трэба ўсім, да, я думаю, ўсім складам, можа быць, вярнуцца ў сваю штрафную і разабраць іх, а можа быць, нават і ў дваіх таго ж Макангу. І зноў жа заклікаю Кірыла Шчербіна быць вельмі акуратным зараз на выхадзе. Вось не самы моцны ягоны гэты бок, кампанент ягонай гульні, больш Віталій Зігмантович моцны ў гэтым кампаненце, тым не менш чакаем подзвігаў і ад Кірыла Шчербіна, але яму не давялося ўступіць у гульню ў гэтай сітуацыі, выбіваюць мяч за межы футбалісты нашай каманды, але Маканга першы на падборы, хаця яго быццам бы лагічней было б чакаць у штрафной, тым не менш. Шчербін гасіць напругу. І між тым не губляе ні секунды, хаця, можа быць, варта было мяч прытрымаць.
і спрабуе развіць нашу атаку. Ну, можа быць, установка зараз на 4-й гол ад трэнерскага штаба, не ведаю я. І Далідовіч без парушэння правілаў у яго спрабуюць адабраць мяч, тым не менш валоданне захоўваем мы ў гэтыя секунды матча. Давуд мяч выбівае, бо на полі апынуўся Арсень Старікаў. Я не ведаю, тактычны гэта, не тактычны там фол ад дакладней, ну, ці сапраўды сёння зараз нейкі там боль адчуваю, дыскамфорт, але нават калі вырашыў прылегчыць, трошачку стварыць такую паўзу для сваёй каманды, каб была магчымасць перавесці дух, мы яго ні ў якім разе не асудзім. Я думаю, вы са мной згодныя. Падняўся Старікаў з газона, і зараз аут будуць выконваць футбалісты Полацка. Ну што, вяртаюць згодна з фэйрплеем мяч нашим футболистам. Хаця такі, ведаеце, фэйрплей на тоненькага, бо вельмі актыўна прэсінгуюць нашых футбалістаў і вымушаюць памыліцца Кірыла Шчэрбіна, які выбівае мяч за бакавую, да. Такі фэйрплей не зусім фэйр атрымаўся, тым не менш, ну, у гэтым можна вінаваціць хутчэй нашых футбалістаў. Трэба было спакойней згуляць у гэтай сітуацыі. Эрл, мне здалося, рука была, хаця я, можа быць, памыліўся. Далідовіч на Рибгаджиева. Класна згулялі, але, можа быць, трошку не паразумеліся нашыя футбалісты на левым флангу. На прасторы добра аддаваў гэтую перадачу Давуд, магу пахваліць яго, але вось не пусцілі ў забег Владислава Далідовіча, і зноў абараняемся мы. Буду з цягам часу ўсё часцей і часцей глядзець на табло. Там у нас якая 77-я хвіліна да заканчэння падыходзіць. Яшчэ 13 хвілін і рукой згуляў у гэтай сітуацыі Эрл, а між тым, ведаеце, яшчэ так рукой раз згуляе і атрымае сваю жоўтую картку і поле пакіне. Гэты футбаліст з камерунскім пашпартам. У хуткім часе доктар навук беларускага разліва, это я ўсё пра Эрла, які, нагадаю, сваю другую адукацыю ўжо атрымлівае. То юні яму дапамагаў як мог не вылецець з універа. Тут цяпер, я так разумею, Полацк взяў на сябе гэты галаўны боль. Ну, а Эрл, наколькі можа, спрабуе адплаціць сваёй камандзе, калі ўжо, можа быць, не акадэмічнымі, да, высілкамі нейкімі, то хаця б футбольнымі талентамі, якімі ён, безумоўна, надзелены. Ну што, Маканга, ох, перавісеў Макангу Кухцік. Я за такое просто словы захаплення выказаў бы на адрес нашага футбаліста, бо не просто перавісець такую машину, а вось з перадачай Хадневіч памыляецца ў простай сітуацыі. Вось ад каго, ад Алексея Хадневіча чакаем звышнадзейных дзеянняў у апошнія хвіліны гэтага матча. Цікава, ці будуць у нас замены ў апошнія хвіліны, ці у такіх складах каманды гэты матч дагуляюць. Даніла Гоцман мяч за бакавую выбівае. Я забыўся ўжо, што ён на поле, а ён у самы што не ёсць патрэбны момант уключыўся ў гэты матч і надзейна згуляў. А вось Макангу, да, у 2-3 нават апякаюць нашы футбалісты. Рукой адштурхнуў ён суперніка. Да, трэба трошачку больш увагі нашым футбалістам надзяляць Макангу. Я разумею, што і так шмат сцягвае ўвагі ён на сябе, але. І парушаюць правілы футбалісты з Полацка, хаця незадаволены гэтым. Наш з вами ўжо добры знаёмы Артемій Літвінаў. Яго і па колеры буцаў вельмі лёгка пазнаць, і па колеры ягонай фрызуры. Ужо добра мы вывучылі склад суперніка. Што ў нас там паказвае? У нас 2 мячы на поле, да? Ну, такая пауза на карысць нашай камандзе. Цікава, канешне, колькі па такім матчы дадаць галоўны арбітр. Мы гэта з вами не даведаемся, таму што рэзервовага няма і ніхто нам не пакажа на табло. А вось прасцей трошачку, напэўна, трэба гуляць у такіх сітуацыях нашым футбалістам, бо загуляліся, як мне здаецца, і удар блакуе Даніла Гоцман, калі не памыляюся я. І другім тэмпам у сваю атаку пайшоў Полацк, зноў на Макангу кіруюць гэты мяч верхам. Да, я думаю, конечно, трэба максімальна вось добра флангам адпрацоўваць і блакаваць все навясныя перадачы.
Да, ось Эрл намагаўся паляцець, не паляцеў, і да мяча гэта ўжо дакрануўся за межамі поля. На вялікі жаль, і расточка габарытаў Эрла не хапіла, каб выратаваць гэты мяч і пакінуць яго ў поле. Таму Кірил Шчэрбін, ну а дакладней Мікіта Кукцік будзе зараз выконваць удар ад брамы. Нават, ну, мусіць, мы звыкліся да больш кароткіх розыгрышаў выканання нашых футбалістаў, але Кукцік, не рызыкуючы туды далёка наперад накіроўвае гэты мяч. Ёсць там Хадневіч, які можа за такі мяч зачапіцца. Вось да Давуда перадача не дайшла. Трэба высока сустракаць суперніка ў гэтай сітуацыі, можа быць і памыліцца. Не выбівае мяч за бакавую суперніка, хаця на газоне нехта з футбалістаў Крумкачоў. Дзіўна, да, фэйрплэй такі аднабаковы у нас сёння. Хадневіч на газоне, з гэтага газона збіраецца падымацца, бо бачыць, што не рэагуе супернік. Баранов на Серага, Стариков, Давуд Арибгаджиев, на Хадневича, и, может быть, Леша зараз, Алексей Дмитриевич, ладно, Леша, як я фамільярна выказваюся, але Хадневич шукаў адрасата, але знайшоў все ж таки нагу суперніка і выбіваюць мяч футбалісты Полацка. Аут на карысць Крумкачоў. Вельмі зараз патрэбна перавесці мяч на палову суперніка, бо нам з вами ўжо колькі 8,5 секунд, ой, 8,5 секунд, лепш бы 8,5 секунд, 8,5 хвілін назіраць яшчэ асноўны час гэтага матчу, плюс час дададзены, я думаю, нешта будзе, бо вялікая колькасць замен, да. 2 галы мы побачили ў другім тайме. Ой, прыгожы ўзаемадзеянне ад нашых футбалістаў. І Ростислав Серый, ах, не атрымалася. Закрывайце гэты матч. Заклікаю я нашых футбалістаў, але давайте адзначым тое, як шэдэўральна ў гэтым сітуацыі двойчы згуляў Арсень Забродскі. Я вам казаў, што гэта футбаліст, які ў вышэйшай лізе паспеў пагуляць, не гледзячы на свой узрост. Ратуе ён сваю каманду і пакідае яе ў гульні, бо 4-2, і гэта ўжо было б нашмат спакайней для нашай крумкачоўскай зграі. Сябры, няма часу нават зазіраць у чат па трансляцыі, але пасля заканчэння абавязкова ўсё вычытаю, таму дзяліцеся ўражаннем, буду моцна вам удзячны. І зноў жа нагадаю, пад трансляцыяй спасылачка на Donation Alerts вас чакае, падтрымлівайце каманду. Будзе пауза, чаму бы не закінуць лішні рубель, другі злоты, бакс, я не ведаю, еўра, любую валюту, якая вам па душы. Нам здаецца, можа і казахскія тэнге прыходзілі, калі я не памыляюся. Калі нас і там глядзяць, то можам толькі парадавацца. Можа быць, вон філіпінскую валюту, якую пабачым, ведаем, што ў нас і там ёсць заўзятары. Эх, Баранов, знайшлі яго галаву. Быў гэта Сеня Стариков, але размінуўся са створам стрэл Лёшы Баранова, і вялікімі сіламі каманда вяртаецца назад, да. Трэба адпрацоўваць усім. Я думаю, і Серый, і Хадневіч пры патрэбе мусяць апускацца, каб дапамагаць партнёрам. Я думаю, калі лік будзе заставацца 2-3, то мы пабачым тое, як яшчэ большай колькасцю футбалісты Полацка пойдуць наперад. Шчэрбін спакойна гэты мяч забірае. Я думаю, Кірил можа і прытрымаць яго. Няма куды спяшацца нашым футбалістам. Можна і жоўтую атрымаць, як бы не страшна гэта. Нашмат важней датрымаць пераможны лік да фінальнага свістка. Хадневіч скідвае назад на Серага, той направа, там мусіць быць Сеня Стариков. У таго ў падкаце, але, здаецца, без парушэння правілаў, але... Да, без парушэння правілаў выбівае мяч футбаліст Полацка, хутчэй не парушэнне, а пашкоджанне атрымлівае сам футбаліст, да, які сцяліўся ў падкаце. Я ўжо адсюль не пабачу, хто гэта быў, і пэўныя праблемы са здароўем ёсць. Таму пауза ў нас з вамі ўтварылася на 85-й хвіліне матча. Ну што, аказвае дапамогу, і аут будзе на карысць Крумкачоў. Даніла Гоцман павінен яго выконваць, наколькі я разумею, ён за правы фланг цяпер адказны пасля сыходу Іллі Зайцева. І што, в стылі Рорі Дэлапа, не, з блізкім паспрабавалі разгуляць. Баранов. І замітусіўся трошку мяч на падыходзе, але Полацк забірае яго пад свой кантроль, і там Эрл гатовы. Толькі просім мы Януша, да, не паўтараць сваіх бялыніцкіх
трюкаў, памятаеце, да, як Януш прывёз з Бялынічамі, спадзяюся, да, зараз такога не было. Тым не менш, мяч пад кантролем полацкай каманды, якая сёння, нагадаю, у бела-блакітным комплекце формы выступае, і далі магчымасць ударыць футбалісты нашай каманды, і толькі хвала нябёсам за тое, што размінуўся гэты удар са створам. І Кухцік зараз нікуды не спяшаючыся, але будзе ўводзіць мяч ад брамы Кірыла Шчербіна. Да, зноў жа далёкім стрэлам робіць гэта аўтар адзін з галоў сённяшніх матчаў. Нагадаю, за нашу каманду Баранаў, Кухцік і Крыўцоў адзначаліся. Што Кухцік, што Крыўцоў быццам бы футбалісты групы абароны, да? Але Крыўцоў, нагадаю, у першым тайме гуляў і цягам другога на пазіцыі цэнтральнага нападніка. Вось у групу атакі атрымалася ўзмацненне. Да, я думаю, для вас гэта таксама стала сюрпрызам, як і для мяне. Тым не менш, Крыўцоў класна свой час адгуляў, за мяч рэгулярна чапляўся і, можа быць, не зашкодзіў бы зараз на полі, улічваючы наяўнасць тут Макангі, высокага футбаліста. Крыўцоў сваім расточкам мог бы і абароне дапамагчы, тым не менш, да, Глеб ужо поле пакінуў. Што, абараняемся мы тымі футбалістамі, якія ёсць. Кухцік так галавой, можа быць, не трошку у тым напрамку, якім чакалі, але тым не менш выносіць мяч за межы штрафной і хуценькі аут на Макангу. Таму даюць мяч прыняць у штрафной і абараняемся мы. Далідовіч апускаецца, каб дапамагчы сваім футбалістам. І Хадневіч включаецца таксама у абарону нашай каманды. Эрл разгулялі на флангу мяч футбалісты Полацка, але Гардзейчык разряджае сітуацыю і на Хадневіча мяч адпраўляе. Алексей запрэсінгуе, не дасць спакою футбалістам Полацка. У нас тым часам 88-я хвіліна стартавала. 2,5 хвіліны асноўнага часу, плюс час дададзены. Нас з вами чакае, сябры. Хвалююся я. Такія трошку дрыжыкі нават з'яўляюцца ад таго, наколькі важны момант мы зараз з вами назіраем, бо вельмі важна утрымаць гэтую перамогу, можа быць, зрабіць яе трошку больш упэўненай. Я пра 4-й гол нашай каманды. Шчербін першы на мячы, не забірае яго, але кулакамі выносіць наперад, але ўжо другім тэмпам пайшла гэтая падача ў штрафную. І што? Выносьце, хлопцы, выносьце, крычу я. Даніла Гоцман зараз разрадзіць абстаноўку, упэўненую я ў гэтым. Так і ёсць, на Хадневіча. Але вось Лёша за мяч, Алексей Дмитриевич, да, за мяч не чапляецца. Я калі кажу Алексей Дмитриевич, такое пачуццё, што сам да сябе звяртаюся, бо я таксама, як і Хадневіч, толькі на 10 гадоў малодшы за яго. Стариков налево на Арибгаджиева. Ну что, Давуд, давай ты голевую записывай на свой рахунок, коли ласка. И что, заховали мяч у межах поля, треба подниматься и обороняться нашим футболистам. Ну что, на Эрла гэта перадача, ці паспее да мяча, паспявае камерунскі футболіст. І блокує ягону падачу Яўген Гардзейчык. Працягваецца атака. У нас уже 89-я хвіліна заканчэння свайго дасягае. І апошняя хвіліна асноўнага часу нас з вами чакае. Вось колькі дададзена, як для вас, так і для мяне, гэта інтрыга. І што, стандарт, вельмі небяспечная кропка для стандарту, адсюль можа быць і наўпроставы стрэл, і падача на некага з высокіх, таму варта адабараняцца камандзе зараз. Все б 10 футбалістаў да палявых у штрафной, вы бачыце, да, нікога наперадзе, бо ўсе разумеюць важнасць гэтага моманту, а Астравух разам з кім, не бачу я, хто там яшчэ разам з Астравухам каля штрафной, але мусіць леваногі Астравух, да, будзе эту падачу выконваць. І выбівае Кухцік у гэтай сітуацыі мяч. Хадневіч самастрэлам займаецца ў Лёшу Баранова. І што, ў галаву Баранову мяч прыляцеў, трэба спыніць гэты матч.
трэба дапамога бригады арбітраў. Алексея, пра гэта сігналізуе і Маканга. Ну, сапраўды, добра прыклаўся да мяча Хадневіч, лепш бы па браме суперніка. Тайма добавлено минимум 4 минуты. Ну, мінімум 4 хвіліны, чулі вы, сябры, можа быць, эту аб'яву дыктара па стадыёне, ну, 4 дык 4. Часам шкадуюць рефері дадатковага часу, сёння быццам бы не пашкадавалі ў лепшых такіх англійскіх традыцыях. 4, добра, што не 5 для нас з вамі хвілін. Ну, я думаю, больш чым 4 перагуляем, бо Алексей на Баранаў на газоне, я думаю, пакуль акажуць Лёшы дапамогу і кампенсуе яшчэ і гэта, потым галоўны арбітр. Пакуль зычым Лёшы здароўя, можа быць замена спатрэбіцца. Калі што, давайте нагадаю, хто яшчэ на лаве запасных у нас застаўся. Ну, Віталій Зігмантович, ну, гэта быццам бы трошку не па пазіцыі, калі казаць пра Алексея. Міраслаў Танкович, нумар 4, Коскін Міката, 21, Ілля Рабешка, вось футбаліст якраз такі лініі абароны, 24, Артём Варанкович вярнуўся пасля дыскваліфікацыі, і 89 Александр Ясевіч. Вось гэтыя футбалісты могуць замяніць Лёшу Баранова, калі будзе на тое патрэба. Здаецца, слоты замены у нас яшчэ ёсць, 2 скарысталі, значыць, 3 ёсць. Што, Баранаў поле пакідае, але мусіць здолее працягнуць гэтую сустрэчу, Алексей. Ну, я вам скажу так, па досведзе ўласным, Алексеі так проста не здаюцца, калі што. І трэба будзе яму па дазволе галоўнага арбітра вярнуцца ў гульню. Ой, сябры. Дзякую вам, чихнуў я. Трэба было нешта добрае сказаць на адрес нашай каманды і пасля чихаць, каб сапраўды гэта спраўдзілася. Ну што, ведаеце, хто сёння дакладна не спяшаецца, дык гэта бригада медыцынскай дапамогі вельмі павольна. Яны гэта поле пакідаюць, а Полацк працягвае напружваць нашы абарончыя редуты. І Сеня Старікаў ўжо галавой гуляе, на Далідовіча скідвае. Уладзь класна дваіх праходзіць, і трэба, можа быць, у бровачку пайсці, патрымаць гэты мяч і зарабіць аут. Да, пагаджаюся я з рэфам. Падалося мне, што ён хацеў запаліць сцяжок направа, але ўсё ж такі разабраўся у сітуацыі і аддае мяч крумкачам, так і было. А Рыбгаджыеў на Далідовіча, той пойдзе, не пойдзе, я думаю, да Кутніка, каб прытрымаць гэты мяч, не. Спрабуе прыгожа ў атаку гуляць наша каманда, але памыляюцца ў гэтым розыгрышы, і Давуд Рыбгаджыеў мяч выпускае за бакавую. Ну што, вы добра бачыце, што у нас ужо 94-я хвіліна стартавала. Калі будзе педантам рэфері, то апошняя хвіліна ў нас з вамі Баранаў мог прабіць, прыкласціся Лёша, але не паразумеліся Алексей. Я маю на ўвазе звязку Баранаў-Хадневіч, тым не менш. Лік па-ранейшаму 3-2 на карысць нашай каманды. Маканга ўжо не ў першы раз прайграе верхавую барацьбу Мікіту Кохціку, а Рыбгаджыеў мяч пакідае ў поле, Давуду я пляскаю ў латкі. Сябры, ну гэта было прыгожа, якасна. І Далідовіч можа робіць гэта, цягне мяч, але вось дрыблінг Уладзе не атрымаўся. Тым не менш, дрыблінг зараз не самае важнае. Важней мяч гэты трошку прытрымаць на палове суперніка, не даць хутка разгарнуць свой контрнаступ футбалістам Полацка. Мы ўжо згулялі ўсе 94 хвіліны. І трэба выносіць гэты мяч, падказваюць заўзятары футбалістам. На Хадневіча, Давуд Рыбгаджыеў, я не ведаю, што гэта было, але без парушэння правілаў фіксуе зараз галоўны арбітр сустрэчы. Але Давуд, я не ведаю, адмыслова аддаваў такую перадачу на Хадневіча, ці гэта проста быў вынас, тым не менш атрымалася перадача, якая магла стаць галявой. Тым не менш, Кутнік, на які, я думаю, вялікімі сіламі нашыя футбалісты не пойдуць, хутчэй пабачым розыгрыш у выкананні нашай каманды і паспрабуюць прытрымаць мяч футбалісты ў чорным. Мы іх у гэтым вінаваціць не будзем, як і ў тым, што вельмі спакойна, павольна кіруюцца яны да Кутніка. Вось
Давуд разам з Хадневічем мяч разгуляюць, і я думаю, пачуем мы фінальны свісток пасля гэтага, бо на гадзінніку ўжо 96-я хвіліна стартавала. Хадневіч мяч гэты трымае. І што, гульню рукой фіксуе галоўны і выдае жоўтую на адрас кагосьці з полацкіх футбалістаў. Ну што, можа быць, фінальны свісток, таварыш арбітр, мы з вами зараз агучым, бо, здаецца, перайгралі ўжо ўсё, што можна. 1,5 хвіліны. Баранову дапамогу менш аказвалі, чым мы ўжо перагулялі, але са свістком не я, на жаль, сёння. Я б сёння вам такі футбол паказаў, шчыра кажучы, сябры. Але кожны займаецца тым, што ўмее. Да, разбіраюць вельмі уважліва нашы футбалісты, такую лінію офсайда ствараюць. Добра, Тамковіч у нас на полі з'явіўся, сябры ўжо ў меншай ступені, гэта нам з вами важна. Нам ужо важна, калі ж галоўны даць гэты фінальны свісток, што ён цягне кота за хвост, ці крумкача за крылы. І трэба выбіваць. Далідовіч на Старікова, Сеня на Хадневича. Алексей Дмитриевич, давайте закрывать на... Да! Закрывают крумкачы гэты матч. 4-2. Ростислав Серый с перадачи Алексея Хадневича. Сябры, нагадаю, по трансляции чакаюць у вас с посылкой на Donation Alerts. Давайте адзначым гэта яшчэ адным донатом у падтрымку наших трансляцый. Да, запускаю я вам плашку з голам Серага. І чуем мы фінальны свісток. 4-2 перамагаюць Крумкачу. Вельмі непростым сённяшні матч. Нагадаю, 3-0 было на карысць нашай каманды па выніках тайма першага, але ў другім тайме вяртаюцца полацкую гульню, робяць лік 2-3, тым не менш. Гол Ростислава Серага на 97-й хвіліне робіць лік на табло канчатковым. 4-2, зазнаем перамогу, набіраем 5 балаў, выходзім на прамежкавы другі радок у табліцы. Гэты матч для вас каментаваў я, Алексей Барысевич. Дзякуй, што назіралі сёння за гэтым матчам разам з намі. Да пабачэння, сябры.